Так, здаецца, павінна ўжо быць па гуку. Правяраем яшчэ. Ну так, нармальна. Трошкі грамчэй можна. Цудоўна. Добры вечар. Сёння гуляем у Тімберборн. Трошкі яшчэ больш баброў у нас будзе. У нас пакрыху развіваецца калонія невялічкая. Для тых, хто не знаёмы з гульнёй. Гэта сімулятар выжывання і горадабудаўнічы сімулятар выжывання, калі гэта мае сэнс. Нам трэба падтрымліваць нармальны стан нашых баброў, нашай калоніі баброў, каб іх усё было добра, каб ім хапала вады, што галоўная праблема ў гульне ўвогуле. Вось, і як можна паглядзець зараз, у нас хапае ўсяго, ўсё цудоўненька, зялёненька, квітнее, але праз некаторы час наступіць сухі сезон, і гэта будзе значыць, што у нас мне нешта паказвае оверлей зараз, дайце-ка мне момант. Оверлей яшчэ з папярэдняга. Я пераправеру стрым, дайце момант. Так. І ўсё ў парадку, таму што паказвае. Давайте отключить. Я не ведаю, ці кампаньён зараз отключыўся нармальна ці не. Ну, падаецца, што нармальна. Добра, я яго отключу, павінна быць нармальна зараз. Да сябе старонку яшчэ перезагружу. Паказвала кампаньёна з дыскалізіум, які мы гулялі учора. Учора, у пятніцу. Ну, добра. Дык вось. Мне ўсё яшчэ паказвалі, не ведаю, чым праблема. Чаму ён... Яго, можа, трэба не па-іншаму ўвогуле адключаць. Давайте зараз яшчэ раз прыбяру. Вось, ёсць. Зараз уже павінна знікнуць. Так, на месцы. Усё добра. Дык вось, бабры. Бабры нашыя жывуць даволі добра. У нас усяго хапае. У нас хапае вады. Мы перажылі ўжо некалькі засух, і яны не былі вельмі праблемныя, калі шчыра. Таму мы будзем пашырацца зараз. Нам зараз мы яшчэ дадаткова да гэтага зрабілі сабе месца, дзе мы вырошчваем лес, які будзе нам потым патрэбны для ўсяго літаральна, таму што бабрыныя тэхналогіі, яны у асноўным драўляныя, заснаваныя на дрэве. Адпачывае. Кайфуе. Вось. Адпачынак нашых баброў — гэта галоўная наша мэта. Мы на гэтым сканцэнтруемся сёння, паспрабуем пабудаваць. Нам не хапае. Для нашага ёсць дадатковыя яшчэ праекты, якія мы можам зрабіць. Гэта дамбу вось тут, якая будзе будавацца ў працэсе. Плюс яшчэ ёсць жаданне пабудаваць каруселі. Давайте пагляджу. Ёсць магчымасць на карусель. Нам спатрэбіцца яшчэ даволі шмат тэхналогій і жалеза. Жалеза, хутчэй за ўсё, будзе асноўнай праблемай. Бліжэйшае жалеза вось тут. Ёсць у мяне нейкія альтэрнатывы яшчэ, дзе яго здабыць. Вось тут. Я не вельмі жадаю, каб бобры лезлі ў гэтую брудную ваду. Трэба знайсці нейкі яшчэ... Вось, я бачу альтэрнатыву. Хутчэй за ўсё, гэта спатрэбіцца нам яшчэ дадатковы раён зрабіць. Так, з гэтага і пачнем. Раёны. Яшчэ адзін цэнтр. Няхай будзе вось тут. Ён будзе ў нас у асноўным займацца здабычай вось гэтага дрэва. Гэтага жалеза. Гэтых руін. А ці ёсць у нас бясконца нейкі родак жалеза? Я зараз пашукаю. Ага, яны ёсць, яны пад вадою. Гэта будзе праблемай. Што ў нас? Існуе вось такія руіны, з якіх можна здабыць нейкую пэўную колькасць жалеза. Але яна у пэўны момант яна скончыцца, то бок яна не бясконцая. Для пачатку гэтага, у прынцыпе, і павінна хапіць. Але ж нас будуць цікавіць вось гэтыя пад вадою. Можна пабачыць руіны падземныя, да якіх нам патрэбна будзе дабрацца. Але каб гэта зрабіць, нам спатрэбіцца знайсці яшчэ нейкі шлях, каб адвесці гэтую брудную ваду. Не ёсць варыянты, але нешта прыйдзецца яшчэ прыдумаць. Ну, пакуль давайте сканцэнтруемся на тым, што проста. А проста нам вось забраць гэтыя руіны. Так, я пабудую цэнтр. Вось так. Прыкладна тут ён будзе.
І астатнія я даб'ю лесвіцамі. Ось так. Ён будзе спалучацца з нашым зараз бягучым цэнтрам. Раёны, як яны працуюць? Уп, не атрымліваецца. Іх нават спалучыць нельга. Як працуюць раёны? Патрэбна адзначыць раён новае месца, дзе куды можна заселіць баброў, і азначыць яшчэ так. Ось яно гэтае спалучэнне. Яны трошкі змянілі механіку, як яна працуе. Я так разумею, што... ну вось яно. Атрымліваецца шлях. Будзе з аднаго месца ў іншае. На жаль, мне патрэбна 2 тэхналогіі адчыніць, то бок вось гэтую і яшчэ дадатковую. Пакуль мы гэтым вельмі канцэнтравацца на гэтым не будзем тады. Трошкі пазней нам спатрэбіцца шмат навукі. Так вось, да раёна яшчэ мы вяртаемся. У нас жа ноч. Зачым, каб у боброў усё было добра. Вада пакрыху напаўняецца. Будзе яшчэ вось тут месца, дзе мы будзем трымаць ваду. Ёсць у нас недахоп чагосьці. Старонкі скончыліся увогуле у 0. У нас дошак не хапае. Адзінае, што па ежы у прынцыпе няблага. Добра. Пайшоў яшчэ адзін ураджай бульбы. Дайце-ка мне момант, я яшчэ праверу, ці ўсё добра. Так, выглядае нормально. Так, я баяўся, што ў мяне пост у тьютары не выйшаў. Дошкі. Дошкі трэба... Куды яны сыходзяць усе? Я так разумею, вось на гэта, так? Поўнасцю усе дошкі сыходзяць вось на яго, на гэты адзіны будынак. Пачынаем яшчэ, каб шэсцер не працавалі. Рабілі нам новыя. У іх таксама недахоп. Ці варта пашыраць калонію? Я баюся, каб мы не трапілі ў момант, што ў нас не хапае ніякай ежы на ўсю калонію вялікую. Гэта, хутчэй за ўсё, не праблема зараз. І няма чаго бэнтэжыцца, але ўсё ж такі можа. Давайте ось так, трошки высадзім сланечнікаў. Нам іх трошки не хапаем. І ці варта нам пашырыць зараз калонію? У нас ёсць толькі адзін ложак. Ну так, мае сэнс. Ці можам мы больш крутыя будынкі ўзяць? Так, давайте возьмем самы вялікі будынак. Самы велічэзны. Вось гэты. Яго можна нават пабудаваць на вяршыні іншых. Удобна. Яго ўваход на другім паверсе, і вось ён спалучаецца. Ідэальна ў нас. Толькі шлях тут дабудаваць. Запас дроваў у нас ёсць. У нас будуць яшчэ дошкі, таму што у нас два бабра займаюцца дошкамі. І на шэсцерні таксама абавязкова, як мінімум адзін. Можа нават давайте трошки ніжэй неабходнасць паставім прыярытэт на 1. Ёсць. Нашы цудоўныя працавітыя бабры зараз дабудуюць яшчэ вось гэты шлях. Гэты шлях нам патрэбны для таго, каб падбудаваць дамбу на гэтым узроўні. Мы зробім дамбу трохпавярховую, якая зачыніць гэты вадаспад поўнасцю. Мы будзем спускаць толькі неабходную колькасць вады ўніз. А тут будзе затрымлівацца яшчэ дадатковая. Такім чынам, у нас на сухі перыяд у нас будзе захавана яшчэ больш вады, чым ёсць у нас тут унізе. І мы зможам пакрыху спускаць яе дадаткова яшчэ, калі неабходнасць будзе. Вось яны займаюцца будаўніцтвам далей. Пайшлі. Вось так гэты праект будзе выглядаць у канцы. У нас атрымаецца шлях з платформ і яшчэ трохпавярховая дамба, якую можна яшчэ кантраляваць, яна будзе падымацца і апускацца. Вось, засуха яшчэ набліжаецца. Ці магу я павялічыць колькасць будаўнікоў? Іх і так ужо максімальная колькасць. Мне ў асноўным, я так разумею, будзе не хапаць дошак.
Вітаю, Рекана, вітаю. У нас ідзе на поўную ўжо будуецца дамба, якая дапаможа нам у гэтым сухім сезоне. Не факт, што мы паспеем яе дабудаваць, бо засталося ўсяго 3 дні, а будаваць тут яшчэ шмат. Нам спатрэбіцца яшчэ на нашу карусель, нам спатрэбіцца новы раён, таму што нам патрэбны металы. Найбліжэйшы метал, да якога мы можам дабрацца, ён знаходзіцца вось тут. Нам яшчэ больш тэхналогій спатрэбіцца, шмат яе. На самай ночы будуць будаваць. Ці варта мне взять іх частку працоўнага часу, каб яны займаліся гэтым да поўдняй ночы? Бо я магу спытаць іх, каб яны скарысталіся яшчэ дадатковай працоўнай сменай. Мне падаецца, нават дадатковай сменай гэта не вырашыць маю праблему. Мне 2 дні засталося, і гэта не дадатковая смена просто нічога не вырашыць. Так, можа зараз яшчэ одно месца. Тут захварэў адзін бабёр. Мне падаецца, можа... Так, у нас 2 хворых бабра. О, перабінтаваная галава ў яго. Вы паглядзіце. Ляжыць, адпачывае. Давайте дададзім яшчэ адзін ложак, каб ім было дзе праходзіць у сябе. Вось тут паставім яшчэ. Як справа новага будынку. У яго нават ёсць дастаткова дрэва, у яго не хапае толькі будаўнікоў, якія скончаць гэтую працу. Так, яны дабудуюць платформу, ім не хопіць. А недахоп у нас дошак. Вялікі недахоп дошак. Настолькі вялікі, што насамрэч мы будзем увесь сухі перыяд не зможам нарабіць дастаткова яшчэ на потым. Таму што, калі наступіць сухі перыяд, у нас перастане цекчы вада, і гэта спыніць мае асноўнае месца, дзе здабываецца электрычнасць. Вось гэта. Воднае кола. Ці магу я нешта яшчэ дадаць да гэтага? Можа, варта зараз зрабіць яшчэ, дзесьці было электрычнасць. Так. Паветраная. Яна таксама патрабуе дошкі. Давайте дададзім. Гэта хоць штосьці. Гэта не ідэал. Але часовае рашэнне маёй праблемы. Я дадам вось так. І... будзе хоць трошачкі электрычнасці. Бо увесь сухі перыяд сядзець і нічога не рабіць, гэта такое сабе. Я зараз нават накірую поўны прыярытэт на гэты будынак. Бо калі не хопіць дошак, то мы проста прасядзім усю засуху, мы проста прасядзім, не зрабіўшы нічога. Будзе марнаванне часу. Застаўся апошні дзень, я спадзяюся, яны паспеюць дабудаваць гэта. Энергіі гэта дае не шмат, усяго 150. Для маіх усіх будынкаў гэта будзе толькі невялічкі кавалак. Але ж усё ж такі гэта штосьці, чым 0. І самае непрыемнае, ён будзе залежаць ад надвор'я. Амаль. Ёсць. Засталося толькі спалучыць гэта з нашымі заводамі. Давайте. Калі ласка... я не выдаў прыярытэтам. Прыярытэт найвышэйшы. Калі ласка іх. Ну так, платформу ім прасцей дабудаваць. Яна патрабуе менш рэсурсаў. У выніку у нас усё яшчэ не зроблена нават адзін сам просты кавалак дамбы. На яго толькі набралося рэсурсаў дастаткова. Пайшла энергія. Будзе круціцца тут. Пачалася засуха. Адразу же сышла вода тут.
Мы можем... Оу, мой промах. Оу, я продзяўбаўся. Я забыўся, што ў мяне новая сістэма з гэтым самым плацінай. Калі гэтую плаціну я бы падняў раней, то ў мяне бы захавалася ў амаль у 2 разы больш вады. Мне трэба было зрэагаваць на гэта. Трэба не забываць. Аўтаматычна, на жаль, я не магу сабе гэта паставіць. Але памылка ёсць памылка. Спадзяюся, вады хопіць. Запаселі мы вады нармальна так. Я вот так гляджу, у нас 3 вялікіх цыстэрны, з гэтым мы павінны пражыць без праблем. Мне падабаецца, якая тут прыемная дэталізацыя. Так, яны даволі падрабязныя. Ёсць моманты тое, што спрошчана з графікай, напрыклад. І механікі не звыш такія супер падрабязныя, калі ўжо параўноўваць з нейкай, напрыклад, з Вікторыяй 3. Ось, альбо з аналагічнымі гульнямі. Але вось момант таго, на што яны ўплывалі, вось, напрыклад, калі паглядзіце, вада плыве, ўсё яшчэ працягвае рухацца, хутка гэта спыніцца да нуля, але можна назіраць, як яна тут просто бултыхаецца туды-сюды пакуль. Моим велічэзным, як яно называецца, сховішчы. Так, калі паглядзець, колы ўсё яшчэ працягваюць трошкі круціцца, таму што ёсць рух вады. І дапамагае яшчэ паветраная. Выглядае прыемна, так і згодна. Нашы бабры актыўна працуюць не толькі, каб захаваць як мага больш вады. Я так разумею, зараз яны набяруць максімум. Ці варта? Я думаю, трэба спыніць усе. Мне падаецца, ўсёй гэтай вады нам зараз хопіць да самага канца. То бок, да канца сухого перыяду. Нам спатрэбіцца вось гэтая ўся захаваная вада толькі для таго, каб яны маглі дзе адпачнуць у людо сваім і душамі карыстацца. Плюс яшчэ нам спатрэбіцца гэтая вада для таго, каб раслі нашыя раслінкі ўсе. Без вады гэта ўсё мы застанемся без еды і будзем галадаць. Нам лепей гэтага пазбегнуць. Чым нашыя зараз... вось будаўнікі займаюцца ўсё яшчэ будуюць нашу... Так, яна неблага атрымаецца. Яе нават перасоўваць так актыўна не патрэбіцца, можна ўтрымаць вось на гэтым узроўні, і ў нас будзе дастаткова вады яшчэ трымацца даволі доўгі перыяд. На жаль, не паспелі яе да засухі. Дошкі амаль скончыліся. Так, у нас есть яшчэ 2 будынка вакантных. А дзе? Каму не хапае? Ага, вось у гэтым. Давайте пакуль знізім яго неабходнасць, бо... мы не можам нават знізіць яшчэ ніжэй. Я прыбяру яго тады пакуль. Неабходнасці ў ім усё роўна няма. Гэта я спрабаваў пабудаваць яшчэ адзін цэнтр, яшчэ адзін раён для баброў. Але сэнсу ім зараз пакуль няма. У мяне яшчэ шмат тэхналогій. Наконт тэхналогій. Яшчэ мне 600. У прынцыпе, можна было і не бурыць. Так, бярем, адчыняем будынак. Тут робім новае месца. Так, дзе знесці будынак. Вось гэта. Прыбралі наш шлях. Узялі. Гэта будзе новы раён. Ён будзе лічыцца як асабістая калонія. То бок, тое, што ў нас ёсць, гэта ёсць быццам бы свой раён, але ён толькі адзіны. Вітаю, Nine Ravens. Бабры адчуваюць сябе цудоўна. Яны таксама цябе вітаюць. Яшчэ цэнтр баброў. Цудоўна. Гэта будзе месца, у якім будуць сустракацца, яны трошкі перарабілі, калі апошні разгуляў, яно не так працавала, але гэта будзе месца, дзе будзе сустракацца два раёна. Гэты раён будзе асабісты, у яго будуць свае рэсурсы, ён будзе незалежна існаваць. Бабруйск? Давай паспрабуем. Гэта будзе раён Бабруйск.
Ён незалежны, яму патрэбна будзе свая ежа, якую хутчэй за ўсё мы не зможам усё роўна падтрымліваць, і так-то шчыра мне патрэбна ўсяго некалькі баброў тут. Бабруйскі дом культуры. Мы яшчэ дададзім сюды некалькі будынкаў нашых дамоў. 2, у прынцыпе, для пачатку тут і хопіць. Мат не патрэбна. Дададзім яшчэ месца, дзе яны могуць сабе палячыцца. І таксама патачыць свае зубы. Таксама ім спатрэбіцца месца, дзе яны змогуць складваць жалеза. У асноўным гэта галоўная мэта ўвогуле гэтага раёна, гэта здабыча жалеза. Так. Ось тут дададзім шлях. А так як нам спатрэбіцца яшчэ хоць 10 трымаць дрэва, якое нам будуць прыносіць, то мы зробім яшчэ одно месца, куды мы будзем складваць дрэва. Гэта для дрэва спецыяльна. Гэта спецыяльна для жалеза. Ёсць. Можна ім адразу адзначыць, што будзем будаваць, але зразумела, што так імгненна яны ўсё гэта рабіць не будуць. Так, вось тут адзначым. У прынцыпе, давайте, можа, адразу пабудуем ім шлях на самы-самы верх. Ось гэта. 150 тэхналогій не хапае. Добра. Тут будзе 2, тут будзе 1. Ось так, ось так. І нам яшчэ трошкі тэхналогій патрэбна на платформу. Расплануем увесь раён. На жаль, на яго нават яшчэ і пераход не зрабілі. Спатрэбіцца шмат рэсурсаў. Так, дошкі ўсе ўходзяць у нас. У нас з'явілася яшчэ паветровая мельніца. Млын, я не ведаю. Чакайце-ка, гэта не млын. Гэта... Як яна? Ветраны віндміл. Я просто літаральна пераклаў, як ёсць, але ён не млын тады атрымліваецца. Карацей, мы атрымліваем нашу энергію за паветра просто. Ветрак. Ось, дзякую, ветряк. Паветраная электрастанцыя. Нават не электрастанцыя, просто... як яно? Тут у гульне лічыцца уся сіла у лашадзях, але я лічу, што яна павінна быць у бабрах, па тыпу бабрыных сіл. 220 бабрыных сіл нам патрэбна. Гэта можа вырабляць, на жаль, толькі 120 пры самым найлепшым результаце. Але ж гэта было пабудавана літаральна як замена, калі ў нас скончыцца, калі будзе сухі перыяд, бо мы не атрымліваем, ну, тут не цячэ вада, і мы не атрымліваем ніякай энергіі. Кола, дзе бобрык бегаў, на жаль, я яго так і не пабудаваў. Мне яго не вельмі зручна будаваць. Бо я магу яго паставіць ось тут ззаду, але мне патрэбна мае яшчэ дзе пасадзіць галоўна. Вельмі важна было. Я не жадаю нікаго з боброў напружваць тым, што яны будуць бегаць у коле. Але можна пабудаваць спецыяльна. Так. Вось тут. Ці атрымаецца? Мне прыйдзецца разбурыць тут. Так, я так разумею, мне прыйдзецца разбурыць. Давайте я спыню пасадкі. Вось тут. І нават яшчэ вось тут. Літаральна для гэтай мэты. Больш паказаць вам, як гэта выглядае. Опа, ёсць. Ідэальны момант. Калі б не ветрак, то у нас зараз бы выраб дошак быў бы нулявым. І ўвогуле ўся прадукцыя спынілася. Але калі дуе вецер, у нас ёсць хоць трошкі. Тут і таксама ёсць яшчэ батарэйкі. Даволі цікаўна зробленая. Цікава зробленая. На жаль, я іх паказаць зараз не змагу, але іх галоўная ідэя... я магу, гравітацыйная батарэя. Яе галоўная ідэя ў тым, што мы можам размясціць нейкую вагу
уверсе на вышыні. За тое, калі ў нас занадта шмат энергіі, яно падымае гэтую вагу ўверх. Калі энергія нам патрэбна энергія, яна пачынае апускацца ўніз і запускаць усе механізмы, то бок працуе ў адваротны бок. Мы такім чынам можам накапліваць трошечкі ў батарэйку, такую гравітацыённую. Вітаю, раёна. У нас зараз ва ўсю бабры. Мы перажываем сухі перыяд. Яшчэ засталося 3 дні яго. Мы пашыраем нашу калонію яшчэ ў гэты бок для здабычы метала. Так. Плаціна тут. Хутчэй за ўсё прыйдзецца доўга чакаць, калі яна дабудуецца. Ці яны змогуць... ну так, яны ў першую чаргу зробяць плаціну. Метал зараз так-то і не вельмі патрэбны. Але давайте, няхай пабудуюцца. Няхай не зробяць будынак для наступнага раёна. Мы адправім 2 баброў туды. Гэта фростпанк з бабрамі? Прыкладна так, нешта падобнае. Адзінае, што тут фростпанк, калі ён у сваёй ідэі больш як... гэта таксама выжывач, яны абодва выжывачы. А у фростпанка трошкі пра іншыя ідэі. І розніца хутчэй яшчэ геймплейная ў тым, што там галоўная баланс рэсурсаў тых, якія скончуюцца. Тут гэта таксама ёсць, але ёсць яшчэ магчымасць прыдумваць свае механізмы нейкія. А нашы галоўныя механізмы гэта дамбы. І ўвогуле гульня з вадою, энергіяй, вось гэтым усім. Нам зараз патрэбна вось тую ваду, якую мы назапасілі, вось яна тут знаходзіцца, мы заблакавалі яе праход з гэтай дамбай, якую пабудавалі. Калі пойдзе, з'явіцца зноў вада, то мы адчынім гэтую дамбу, каб яна прапускала далей. Зараз яна поўнасцю закрытая. Мы падобную жа рэч робім і тут, каб захаваць яшчэ з гэтага вадаспада ваду дадаткова вось у гэтым рэзервуары і яшчэ трошкі ў гэтым месцы. Мы зможам яе карыстацца трошкі пазней. Будзе у нас двухпавярховая такая рэч. Так, вады назапашанай у нас хапае. Хутчэй за ўсё усе 3 дні. Так, мы ўсю засуху, в прынцыпе, на адной цыстэрне і працягнем. Гэта цудоўна. То бок 3 цыстэрны мы ведаем. Гэтага дастаткова, з запасам мы можам працягнуць. Прыкладна засухі было 5 дзён цалкам, то бок з 3 можам працягнуць 15 дзён. Прыкладна. На тую колькасць баброў, якая у нас ёсць. Трымаем гэта ў галаве. Так, дрэвы у нас падскончваюцца. На жаль, наступная... чакаем, калі вырастуць новыя, бо дрэва... Вось, гэта пайшлі апошнія. Так, усё, мінус усё дрэва. Але у нас амаль паспела новая. Давайте дададзім яшчэ, дзе яны могуць вырошчваць. Няхай будзе больш. Так, дубы, якія павольней за ўсё растуць. Дададзім яшчэ месца ім. Давайте вось тут. Будзе. І радочак вось тут. Калі іх будзе трошкі больш, гэтага павінна дакладна хапіць на потым. Так, і адзначыць месца для здабычы дрэва. Вось так. Ёсць. Ім будзе... Пачакаць, калі мне выдаецца адно яшчэ... вось гэта я прапусціў. Так. Вось тут можна адразу адзначыць некалькі месцаў, якія, у прынцыпе, тут мы не разлічваем, што гэтыя дрэвы будуць расці далей, правільна? Так што мы можам, у прынцыпе, іх таксама рубіць усе. Яны нам не спатрэбяцца. Іх не тое, каб шмат тут было, насамрэч. І я пастаўлю спецыяльна пост для здабычы дрэва. Вось тут. Ёсць. Можна яшчэ пракінуць шляхі. Вось так, вось так. Новая платформа, якой нам не хапае. Вось так. І дабудавалі лесвіцу наверх. Тут у нас будзе месца для здабычы жалеза. Так, жалеза. Яшчэ 250 ёсць. Цудоўна. Тут будзе здабыча... гэта неапрацаванае яшчэ жалеза. Нам трэба будзе яго пераплаўляць.
Угу. Трэба думаць адразу дзе, і хутчэй за ўсё гэта будзе дзесьці ў гэтай частцы альбо вось тут. Давайте працягваць тую ж самую ідэю, мы можа проста спалучым гэтыя. Ну так, мы можам па два бакі ракі зрабіць сабе, толькі ў нас зноў жа не хапае навукі. Чакаем, ну, яшчэ. Не хапае матэрыялаў. Ну, вядома, у нас не хапае дошак. Яны заносяць зараз усе дошкі, якія толькі ёсць, заносяць на новы вось гэты пост. А ці ёсць у мяне, ці дабудавалі яны гэты будынак? Так, ёсць. Гэта, у нас новы дом, тып дома яшчэ, двухпавярховы, і з выхадам адразу на другі паверх. Это адзін яго ўваход. Добра, у нас ёсць месца, дзе рассяляцца бабрам яшчэ. Ёсць пераход. Мы можам зараз адзначыць, што мы адпраўляем. Так, абавязкова это пераключаецца вось тут? Не, імпарт. Не імпартуецца. А як? А, вось, кантроль ресурсаў. Вітаю, Берлінер, добры вечар. Так, ці... Не больш за палову. Давайте адзначым ежу ў асноўным. Каб яе дакладна там хапала. А, і вады, я забыўся пра ваду. Не больш, чым за палову будзем сюды адпраўляць. Тое ж самае з шэсцернямі і дошкамі, бо яны там таксама могуць спатрэбіцца. Астатняе не вельмі важна, мы адпраўляць туды не будзем. Што можна на імпарт? Ага, гэта ўсё будзе імпартавацца. Усё астатняе будзе дасылацца наадварот нам з гэтага раёна. Угу. Павінна нармальна атрымацца. Усё нясуць сюды. Ёсць, ежа пайшла. А пачакайце, як мне падаецца, я гэта... Дзе яна тут? А, вось яе, давайте яе якраз такі неха не будзе, не адпраўляем. Толькі калі зашмат будзе, толькі тады адправім. На нашыя апошнія дошкі, якія пакрыху робяцца новыя, нас літаральна толькі гэты ветрак і ратуе. Вы ўсё яшчэ не дабудавалі гэта. А чаму? А, ну вядома, дошак таксама няма. Ні дошак, ні дрэва, нічога. Ну, сядзім, чакаем. Нам трэба дачакацца новай хвалі яшчэ дрэва, калі яно вырасце. Хутка будзе праз некалькі дзён. Ну так, застаецца толькі чакаць. Дамба ў працэсе. Можна, у прынцыпе, ўжо адразу адзначыць сабе мігрыраваць насельніцтва. Давайте адзначым, каб у бабруйску было як мінімум 2 дарослых бабра. Я магу падзначыць мінімум? Мінімум 2 дарослых бабра. Астатняе няхай будзе вырашацца ўжо ў працэсе. Так, яны будуць самі паміж сабой размяркоўваць. У выніку мы, у прынцыпе, вырашым гэтую праблему. Раней ці пазней. Так, а чаму у нас? Ага, 2 бабра, якія былі, яны займаюцца толькі тым, што размяркоўваюць рэсурсы. Гэта не ідэальна. Нам патрэбна, каб працавала трошкі больш. Канкрэтна... працаваць. Сэнсу ў іх працы не той, каб шмат, правильно? Не, ёсць. Будаўнікі... Ага, я зразумеў. Я маю такую дзіўную сітуацыю, што вось тут давайте адзін будзе, і тут таксама адзін будзе. Ёсць. Мне падаецца, размеркаваў. Бабрынск. У нас ёсць
неназваны цэнтр першы, ён будзе Бабрынск. Альбо ёсць былі ідэі для чагосьці яшчэ. Бобрынск, наадварот, я не... Націск не туды. Можна... Так, усё, вы бачылі, не прачытаў тое папярэдняе паведамленне. Ёсць. Бабрынск і Бабруйск. Бобрынск і Бабруйск. Няўжо нам не прынеслі яшчэ дрэваў? А, ну так, якія дрэвы нам прынясуць, калі ў нас іх няма? Правильно? На што я разлічваю? Яшчэ дрэвы. Мне трэба самому адзначыць, што мне патрэбна дрэва, я так разумею. Правильно? Так. У галоўным раёне павінна быць як мінімум 50 запасаў. 50% запасаў. Пайшла вода. Я прадзёбаў момант. Пайшла вода, давайте тут адчынім дамбу нашу. Адчыняем. Вода зараз напоўніцца. Новая дамба працуе. На жаль, до конца мы яе яшчэ не дабудавалі, але гэтага хопіць. Она зараз просто проліваецца вось тут. Але ўжо накапліваецца, як можна пабачыць, наліваецца яна значна хутчэй, чым ідзе далей. Напаўняецца. Пайшла нават праз верх пролівацца. Ёсць. Тут яшчэ не набралося ў цэнтральнай частцы. Вось, і зараз яно і набралося. Будзе пролівацца далей. Пайшло распаўсюджвацца. Цудоўна. Оу, пералілась. Чаму? Што я не так зрабіў? Ну добра, яно збалансавалася. Усё добра, але тут ёсць такое, што я зараз з-за таго, што я ток вады змяніў, яно можа накаплівацца дзесьці і вады можа быць больш, чым разлічана. Зараз тут вада амаль выцекла ўся, адступіла, як прыліў і адліў. Так. Ёсць, усё збалансавалася цалкам. Далей. У вас ёсць што? А, яны не могуць працягваць сваё будаўніцтва. Зноў жа, я гляджу на іх такі, калі ласка, можаце вы дрэва мне пачаць будаваць тут хоць трошкі? Але ў іх не атрымліваецца, таму што іх дрэва няма. Калі нам чакаць наступнае дрэва? Літаральна дзень прыкладна нам застаўся. І будзе новае дрэва. Можна адпраўляць нашых баброў яшчэ пампаваць вады. Бо вода з засуху, калі паглядзець, то ўсё ж такі больш за адну цыстэрну мы выкарыстоўваем. Мы выкарыстоўваем 10,5 цыстэрны на ўсіх. Гэта не размеркаванне, яны ў нас будуць галоўным індустрыяльным цэнтрам па здабычы францір, карацей. Насамрэч, хто ў нас тут? Азіба і Джаз-гід. Два бабры ў Бабруйску. Ёсць яшчэ плаціна дабудоўваецца. Колькі засталося ў гэтай? У нас не хапае ні дрэваў, ні дошак. Жорык. Давайте пасачым, дзе жорык. Пакуль мы чакаем усё роўна. Так, жорык у нас. А дзе ён? Мне падаецца, у мяне дрэнныя навіны. Жорык памёр ад старасці. Так. Жорык, на жаль, усё. Ён быў цудоўным працаўніком. Ён выратаваў адразу, ён быў і навукоўцам, і лесасекам, і на ферме папрацаваць паспеў. Адзінае, я спецыяльна для яго я будаваў цэлае кола, якім ён можа пабегаць, але, на жаль, яго дні прайшлі. Так, тут есть амаль. Откуль вы дровы бярэце? Скажите мне. Дрэва ж... А, вось, пайшлі новыя дрэвы. Так. Усё нормально. Яны пачынаюць вырастаць, і тут нармальны такі прыбытак па лесу. Могілкі, я не ведаю, трэба іх спытаць.
Так, ёсць. Дамба нават амаль ёсць поўнасцю. Засталось толькі 10 яшчэ дрэва, і у нас будзе поўная дамба тут. Масіўная. Яна стрымлівае вялікую колькасць вады, яна глыбокая, цёмная. Гэтага нам хопіць часова. Мы можам таксама яшчэ зрабіць адзін паверх гэтага самага. А як ён будзе працаваць? Цікава, а калі я пабудую дамбу ўнізе, так, у якой будзе... Блин, гэта рызыкоўна трошки спрабаваць такое, але ў мяне ёсць ідэя паспрабаваць дамбу, вось такую, у якой ёсць зазор невялічкі, і потым на яе зверху паставіць яшчэ гэты самы, як яны, ну, дамбу, якая адчыняецца аўтаматычнай, брама, флатгейт. Давайте паспрабуем вось тут. Я просто пабудую, ці яна ўвогуле працуе. Ага, я не магу яе адну на адну паставіць. Просто тады я мог бы сабе стварыць хоць такую штуку, праз якую дамбу, праз якую бясконца цячэ вада, але вельмі кантралявана. І калі у нас ёсць жаданне, мы можам зліць значна больш. Вось, бо я не жадаю, каб там была вада, якая вельмі шмат яе затрымліваецца, бо я магу падставіць туды проста яшчэ адзін узровень. Ну так, сэнс пакуль невялікі. Зямлю капаць можна, нам нават спатрэбіцца гэта рабіць. Зямлю можна капаць з выкарыстаннем дынаміта, такога вядомага інструмента, якім карыстаюцца ўсе бабры, так? Бярэм дынаміт, падрываем блокі зямлі, і мы можам зрабіць новы шлях для вады. Я планую, увогуле, у нас ёсць такое месца, мы можам прабіць вось тут вось шлях у гэтым месцы, і вада пойдзе вось сюды часткова. Я думаю, што гэта неблагая ідэя, але я не ўпэўнены. Плюс яшчэ ёсць магчымасць, я бы жадаў вось тут прабіць гэты кароткі шлях і напоўніць вось гэта невялічкае возера. Пастаўце збоку яшчэ адну дамбу, прасцей будзе рэгуляваць. Збоку гэта як? Так. Ёсць дамба на месцы. Працуе ідэальна. Тое, што патрэбна. Колькасць вады, якая цячэ, застаецца тая ж самая. У нас ёсць ідэальны запас вады яшчэ дадатковы, якім мы зможам скарыстацца пазней. Ну і, ў прынцыпе, ўсё. Яны пакрыху прыносяць больш вады, а ці яны могуць карыстацца ёю, так, адсюль? Літаральна. Так, вады набіраецца, ім есть што папіць і што паесць. Не хапае толькі яшчэ дошак і дрэва. Дошак запас папаўняецца таксама, гэта добра. Што б такога, пакуль у нас набіраецца навука. Нам спатрэбіцца апрацоўка метала. Для гэтага мы 300 навукі патрэбна, так? І яшчэ одно кола. Бярэм вось так. Ёсць. Тут у нас будзе якраз такі металёвая гэтая. Чаму яны яны такія літаральна, нам патрэбны іншы раён, мы не можам тут вось гэта поўнасцю блакую увесь праход, а потым яны бяруць і проста абыходзяць, літаральна просто абыходзяць гэты пост і ідуць далей, буду дапамагаць з будынкам.
Так, есть куды дровы скласці. У гэтым раёне у нас атрымліваецца ўжо ёсць невялічкі бобрык, які тут жыве. Цудоўненька. У нас атрымліваецца 6 працаўнікоў будзе тут. Раз, два, тры, 4, 5. У прынцыпе, нам гэта дастаткова. На Халікс адпраўляецца 1000. А Халік зараз на першым месцы. Не вельмі, не, нормально, так, 30 тысяч. 30 тысяч, даволі упэўнена. Хайлікс, для тых, хто не бачыў, даволі дзіўна выглядае. Дзіўна выглядаючая гуня, як я зразумеў, JRPG, але яна ад японскага, ад яе няма нічога. Хутчэй нагадвае еўрапейскіх аўтараў, мастакоў. Мне нават складана аб'ясніць, я прасцей вам проста пабачыць гэты візуальны стыль. Пабачым, калі не ў гэтую пятніцу, так у наступную, абавязкова. Так, у нас ёсць. Па ежы, я гляджу, у нас баланс нармальны. Нават накапліваецца нешта, мне падаецца. Так, трошкі занадта нават атрымліваецца. Зараз гэтае кола яшчэ будзе гатова. У нас не хапае навукі усё яшчэ, што дзіўна. Ну так, у нас шмат малых баброў, якія яшчэ не займаюць усе месцы. Блізка да французскіх коміксаў, псіхадэлічненька. Мне нагадвае, я не памятаю, як аўтара клічуць. Трошкі аддалі, трошкі ёсць такі вайб у візуальным стылі, але зноў жа ён не зусім. Я не ўпэўнены, што за мастак. Я дакладна бачыў такія малюнкі, але ж я не ўпэўнены, хто аўтар падобнага стыля. Вось такі дакладна, як у Хайлікс. Жан Жиро, ён жа Мёбіус. Можа быць. Не Жан Жак, вы бачыце, я не умею чытаць. Дровы ёсць. У прынцыпе, нам, каб дабрацца да нашай каруселі, засталося не тое, каб шмат. У асноўным нас блакуе навука. Пашырыць навуку мы можам толькі зараз. Цікава. А ці можам мы... да гэтай 1000. Можа варта замест таго, каб... У нас ёсць варыянт. Альбо 1000 патраціць на карусель, і зрабіць карусель, альбо 1000 патраціць... там рэзіна яшчэ патрэбна. Гума. Нават не гума, як яна. Пайн рэзін. Гэта па тыпу смала. Просто. Я ўсё ж такі на каруселі. Так, мы дабярэмся да гэтага значна пазней, бо мне зараз усё дрова, якое толькі ёсць патрэбна. А ён сапраўды Жан. Я як ведаў. Так, гэта не гэтае жалеза, калі ласка, кавалкі жалеза. Гэта неправільна адзначыў. Тут у нас не хапае дрэва? Няўжо яно не адзначана, каб прыносілі? Я ж адзначыў, каб дрэва было не ўсё адпраўлялі, а толькі самае неабходнае. Так, зараз яго накопіцца трошкі больш і пачнуць дасылаць да іншага раёна. Бабры нашыя, наколькі вы задаволены сваім жыццём? Ласка, скажыце мне. Ім яшчэ одно вогнішча патрэбна. Колькі вам гэтых вогнішч патрэбна, скажыце мне? Можна адразу ўвесь спіс. Давайте яшчэ одно дадатковае вы сюды куды-небудзь. Лагеры яны жадаюць. Так, упрыгожванні яшчэ можа нейкія. Дэкарацыі.
статуя бобрыная. Вось яе можна паставіць. Падыдзе. Ну, бобры дакладна нешта ведаюць. Усё ж таки, нельга просто так перажыць апакаліпсіс, калі ты не бобр. Бобры, давайте. Пачалося ў іх. З'явілася дастаткова дрэва ў тым раёне. Я адзначыў, каб толькі 50% тут захоўвалася. Усё, што будзе занадта, яно будзе адпраўляцца ў Бобруйск. Першы раён я яшчэ называю яго, але ён у нас Бобрынск. З Бобрынска ў Бобруйск. Адпраўляецца дадаткова дрэва. Яны ўсё прыносяць і прыносяць, а такое адчуванне, што быццам бы нічога не выкарыстоўваецца. Дошкі ідуць у асноўным сюды. Добра, я зразумеў. Гэты будынак яшчэ недаступны, таму што ў нас не хапае зноў жа дрэва. Я вось не разумею. Вы ўсё нясеце і нясеце, а дзе мае дрэвы? Куды яны заходзяць? Літаральна, я ж не будую нічога. Мне будаўніцтва спынілася. Куды ўсё дрэва падзелася? Я не разумею. Літаральна, яны адпраўляюць яго. Яны адпраўляюць яго ў іншы раён, альбо мне падаецца. Так, ўсё нармальна, ўсё ў парадку. Я бянтэжуся, што дрэва ў мяне проста знікае само па сабе, але не, яно ідзе якраз такі на гэты раён. Вогнішча. Ну так, яно ж, я не памятаю, вогнішча, мне падаецца, не выкарыстоўвае само па сабе дрэвы. Ну, па тыпу, яно проста працуе. Што дакладна выкарыстоўвае дровы, гэта вось наш грыль, на якім мы смажым нашу бульбу. Вось яно дакладна выкарыстоўвае. Цікава, што можна яшчэ смажыць? Так, каштаны і з-пад радок я так і не вызначыў, што гэта такое. Так, нам трэба будзе ўжо хутка чакаць жалеза. Для таго, каб працягнуць нашу карусель, мы бярэм і адчыняем фабрыку па пераплаўцы жалеза. Ёсць. У яе мы адпраўляем яшчэ аднаго бобра. І складзем вось тут. Нам спатрэбіцца два сховішча. Адно для жалеза, якое не апрацаванае, невялічкае сховішча. І адно невялічкае таксама для ўжо гатовага жалеза. Дзе яно? Яно павінна быць дзесьці тут. Няўжо не патрэбна... Не, яно не тут, яно ўсё ж такі... Вось тут. Так. Адна для гатовага. Ой, не тое. Не дошкі. Вось гэта. І адно яшчэ... Вось. Ёсць. У Бобруйскі няма вогнішча. І пакуль яны перажывуць без яго, мне падаецца. Ім зараз хоць базава пачаць будаваць сваю... Ну, іх галоўная мэта — гэта пачаць здабываць жалеза. Калі яны пачнуць гэта, усе бонусы потым. Бо без жалеза яны толькі будуць проста фігнёй страдаць. Гэта ж падвышае іх настрой. Цікава. Настрой іх зараз 9. Гэта неблага, насамрэч. Можна ім дадаць невялічкі нейкі бонус з дэкарацыямі. Дах. Давайте, дах 2 на 2.
Ёсць. Вось такі. Я ж магу яго яшчэ і тут дадаць дзе-небудзь. Правильно? Давайте упрыгожым тут. Вось так будзе. Невялічкае упрыгожванне. Так, для фабрыкі метала нам патрэбны метал. Неапрацаваны, на жаль. Ну, то бок не для таго, каб ён працаваў, каб пабудаваць яго. Таму чакаем, пакуль пойдзе здабыча тут. У нас усё спынілася толькі на гэтым. Так, тут будзе платформа, тут будзе лесвіца, ну і так, месца для здабычы. Удобно. Адзінае, што гэты метал тут не бясконцы, то бок увесь гэты раён, ён, магчыма, нават часовы, магчыма. Я не ўпэўнены ў яго неабходнасці вялікай. Таму што ён яшчэ можа рабіць, акрамя гэтага, у прынцыпе, калі падумаць. Працаўнікоў не хапае. Давайте яшчэ адзін будынак няхай будзе, каб ім было трошки зручней рассяляцца. Ёсць лесвіца, ёсць самы высокі прыярытэт, калі ласка. Мне патрэбна жалеза. Усе, хто могуць, калі ласка, працуйце тут. Ёсць, пайшло першае жалеза. Мне трэба адзначыць жалеза на экспорт. Як я магу гэта зрабіць? Бабруйск заблакаваны імпорт. А тут, а ў Бобрынску, калі ласка, жалеза. Я не бачу, а дзе яно? А, вось яно. Заўсёды імпартаваць. У прынцыпе, так, мы можам дазволіць сабе імпарт бясконцы, яно ўжо ўключылася самастойна. І нам патрэбна будзе ўсё, таму я спадзяюся, яно будзе аўтаматычна працаваць. Вось, ну вось і пайшло. Ён нясе першы кавалачак жалеза з руін. Ён гэта вельмі нас выратуе. Колькі ты можаш несці адразу? Адзін кавалак. Добра. Нам гэтага жалеза патрэбіцца шмат. Нам 30 кавалкаў толькі першы, каб пабудаваць будынак, які будзе пераплаўляць. Так, Бабруйск. Давай-ка мы ўсё ж таки пабудуем табе вогнішча, каб вам было проста весялей трошки. А то што вы сумныя такія? Ось сюды. І ось так. Так, у іх хапае дроваў. Цудоўна. Працуе як патрэбна ўсё. Калі ў нас з'яўляецца жалеза, мы пачынаем будаваць карусель. Карусель. Дзе яна? 700 патрабуе. У нас ёсць 500 навукі. Нам яшчэ спатрэбіцца 200. Мне падаецца, гэтых колаў хутка будзе не хапаць. Тых, што ёсць. Можа, а ці памесціцца мне падаецца ідэальная дыстанцыя, я зараз праверу яшчэ. Раз і два. О, там ідэальна, амаль ідэальна. Вось так паставім адну і паміж імі яшчэ.
Ага, мне придется на платформу ставить. Добра, платформа, калі ласка. Тут однопавярховая і ось так. Аб'яднаем усё ў одну сістэму. Цудоўна. Што цікава, можна сачыць як вада. Калі мы будуем яшчэ гэтыя колы, яны запавольваюць ваду. То бок той вось гэты поток вады, які ідзе, мы можам карыстацца ім. Хоць мы ім і карыстаемся, мы яшчэ дадаткова запавольваем сам поток гэтай вады, таму яна ідзе павольней, напрыклад, у некаторых месцах. Вось гэта левая раней круцілася хутчэй, пакуль мы не падбудавалі яшчэ больш колаў. Так, я бачу, што ў нас ідзе ў мінус ежа. І мне гэта не падабаецца. Так, гэтая ферма... Няўжо гэта ферма не спраўляецца? Мне падаецца, павінна спраўляцца. У нас тут была такая рэч, якая паляпшала хуткасць, з якой расце усё, літаральна. Я нешта не бачу зараз. Ежа? А, вось ён. Але для гэтага патрэбна папера. Да паперы мы яшчэ пойдзем. Мы зараз мэтанакіравана ідзем у гэты самы. У карусель. Калі зробім карусель, можам заняцца дынамітам і паперай. Папера патрэбна для дынаміта. Воу! Гэта нешта новае, вы бачыце, але я не ведаю, што гэта зараз будзе. Поток дрэннай вады. Я не ведаю, як да гэтага рыхтавацца, і, магчыма, я прадзяўбаў момант, калі я быў павінны да гэтага падрыхтавацца. Я нават не ведаю, што зараз адбудзецца. Мы сачым. У нас набліжаецца праз 3 дні прыйдзе хваля дрэннай вады. Альбо яна заменіць нам натуральную нашу воду, альбо прыйдзе вельмі шмат вось тут. І калі гэта так, то нам трэба рыхтавацца. Як бы нам падрыхтавацца? Мы павінны абмежаваць то, як пройдзе гэтая вада. Мы можам гэта зрабіць. Пераключаемся поўнасцю на гэта. Нам спатрэбіцца вось гэта абмежаванне. Будуем вось тут. Пад'ём уверх. Дзе-небудзь. Вось так, напрыклад. Ідэальна. Платформа. Тут яшчэ одна лесвіца. Будуем вось так. І барыкаду робім. Ой, блин. Это не патрэбна. Паглядзім. Паспрабую заблакаваць як мага больш. Я не ўпэўнены, што ў мяне атрымаецца. За 3 дні мы, хутчэй за ўсё, ні халеры гэтага не пабудуем, але мы павінны паспрабаваць, правильно? Так. Будую шлях, каб ім было зручней. Ёсць. І каб яшчэ пад'ём быў тут, яшчэ адзін дадатковы, калі ласка, вось так. Тут платформу і тут лесвіцу. Зробім яшчэ дадатковы шлях, каб ім было ісці хутчэй. Добра. Мы паспрабуем пабудаваць. Я не ведаю, што зараз адбудзецца, я не ведаю, да чаго рыхтавацца. У нас вельмі абмежаваная колькасць часу. Працоўных мы яшчэ на гэта не дададзім, але мы перайдзем у рэжым дадатковых смен. Мы будзем працаваць 20 гадзін. Мы дагэтуль працавалі 16 гадзін у дзень. Зараз мы будзем працаваць 20 гадзін у дзень. Таму што у нас трывога. Трэба вырашыць гэта ўсё. Прыярытэты яшчэ выставіць. Можна выставіць прыярытэты вось на гэтыя гэтую лесвіцу і вось тут. Яны ў першую чаргу, таму што інакш мы не паднімемся вышэй. У нас ёсць 500 навукі, але я пакіну на выпадак, калі нам спатрэбіцца нешта экстрэнна зрабіць. Трэба вельмі актыўна сыходзіць. Давайте зробім так, каб мы...
Дистриб'юцыя ў Бабруйск. Экспартаваць. Мне падаецца так, як яно зроблена, яно будзе экспартаваць усё. Я спадзяюся, я правильно зрабіў. Так, мне падаецца, я правильно ўсё зрабіў. Зараз ўсё дрэва, якое нам якога звыш, калі нам будзе тут не хапаць, гэтае дрэва пачне з Бабруйска перацякаць назад, а яно нам зараз спатрэбіцца ўсё, што ў нас ёсць. Вельмі актыўна. На жаль, бабры будуць зараз вельмі стамляцца, ім будзе не хапаць вады, яны будуць галодныя сядзець ну, вельмі позна. І хутчэй за ўсё будуць невыспаныя. Але гэта зараз не галоўная праблема. Ёсць яшчэ вось гэтае месца, якое я не ўпэўнены, што я заблакую ўвогуле. Глядзім, як оно пойдзе. 2 дні застаецца. Працягваем будаваць. Мне падаецца, нават мінімальна мы не дабудуем яе. Невялічкі кавалак будзе, але яго недастаткова не хопіць усім. Так, гэтае дрэва перацякае, але недастаткова хутка яшчэ. Ім не хопіць. Давайте назначым сюды яшчэ дадатковых баброў. І паставім самы галоўны прыярытэт яго замест жалеза. Жалеза можа пачакаць. Прыпынім. Застаецца на апошні дзень. Будзе кабзда, калі вызначыцца, што гэта нармальная вада заменіцца бруднай, і нам трэба з гэтым ужо спраўляцца. Вам я пастаўлю прыярытэт пасадкі ў першую чаргу. Такім чынам будзе больш ежы у выніку. У нас так, дрэва адсюль амаль сышло ўсё. Ну, невялічку паспелі пабудаваць. Пачынаецца. Можна здымаць нашу смену да 16 гадзін зноў. Няхай будуць адпачываць, бо зараз ужо не важна. Пачынаецца. Это ты? Это на цябе будзе праблема, так? Альбо не. Я не бачу розніцы. Так. Халера. Я магу спыніць яе проста. Не, вода будзе цекчы. Усё роўна. Ай-яй-яй. Я разламаў гэтую халеру ўсю. То бок мне, каб справіцца, я рабіў не тое. Каб справіцца з гэтай праблемай, мне патрэбна пабудаваць было праход вось тут і заблакаваць вось тут, то бок перанакіраваць ваду цалкам. Так, і як доўга яна працягнецца? 1 дзень. Ну, не так дрэнна, мне падаецца, так? Мы бярэм, просто зліваем усю ваду, якая ёсць. Літаральна. Бярэм. Тут пакінем як ёсць таксама. Няхай будзе. Просто даем праплыць, ну, няхай просто пройдзе. 1 дзень мы перажывем, правильно? Гэта ж не на зусім пашкоджанне гэтае будуць. Але трэба рыхтавацца да наступных. Яна высушвае зямлю. Пайшла.
Блін, у мяне ж яны яшчэ і плаваюць, а гэта будзем здароўе. Ці пашкодзіць ім гэта здароўе, калі яны будуць плаваць скрозь ваду такую? Так, тут ужо нельга карыстацца душам. Ну, то бок, я даведаўся трошкі новага, то бок вось гэтае месца не абавязкова увогуле. В прынцыпе, можна адмяняць. Не, давайте няхай дабудуюць, таму што чаму не? Альбо... Ну, я не ведаю, пакінем як ёсць. Няхай будуецца, можа спатрэбіцца потым. Так, ну няхай уся брудная вада сыходзіць. На наступны раз, каб у нас усё нармальна тут атрымлівалася, мы зробім вось такую сістэму. Мы зробім вось тут яшчэ адну дамбу, якая будзе ніколі не поднята, акрамя бруднай вады, моманта з бруднай вадой. Тут невялічкая таксама будзе, якая будзе прапускаць яшчэ далей. Яна будзе зачынена ўвесь час, акрамя брудной вады. І мы разбурым вось гэтую плаціну невялічкую, натуральную, якая нам зараз нас бароніць ад гэтай вады. Вода. Карацей, будзем перанакіроўваць брудную ваду вось у гэтую плыню. І такім чынам будзем ад яе пазбаўляцца. Бо зараз усё забруджана. Чакаем, пакуль сыдзе. Тут у нас невялічкая колькасць нармальнай вады яшчэ засталася. Пайшло забруджванне. Бачыце? Знішчае далей нашу ежу. Добра, што гэта адзін дзень. Ну, звычайна яно так і ёсць, то бок самыя першыя яны навучальныя, як і засухі раней былі. То бок яны там былі пару дзён усяго і нічога дрэннага, да іх можна прызвычаюцца, адаптавацца. Так. Вось. Ёсць тыя, хто патрацілі занадта шмат часу у брудной вадзе гэтай. Пакуль што я нармальна, але праз некалькі дзён захварэе. Всё. Кончылася. А чаму вы пампуеце ваду далей? Вы дурныя? Вы што робіце? Спыніцеся. Ой, не мешать. Попить? Не. Не помпуйте, вы что? Пошло вымывать брудную воду. По краху. У нас обновляется, нас попередили. Я зразумел. Рыхтуемся до дрэннага. Дадзем выцекчы усяму гэтаму і потым падымем яшчэ. Каб лід доўпрацавала, патрэбна глыбей вада, зразумеў. Выцекла? Збольшага, вось тут яна яшчэ трошкі бачна забрудненая, але ўсё ў парадку. У прынцыпе, мы можам падымаць далей нашу дамбу тут. На палову. Каб падняць узровень увесь. Ёсць. Цудоўненька. Добра, наступны праект тады будзе падрыхтоўка да наступнай хвалі брудной вады. Гэта вельмі важна ў прыярытэце у нас будзе. Здабываем далей жалеза. Так, тады. Хваля даволі вялікая, насамрэч. Я не ўпэўнены, што праз гэтае невялічкае месца яна пройдзе ўся гэтая брудная вада, якую патрэбна будзе зліць. Варта. Ну, нам-то варта ў любым выпадку. Робім вось прыкладна так. Вось гэтае месца. Зробім спецыяльна для... Вось гэта. Ёсць. Тут у нас будзе пуск невялічкі.
для будаўніцтва ёсць. З гэтага боку нам таксама спатрэбіцца, таму зробім давайте вось такі пераход, каб уздоўж можна было працаваць. Вось так і вось так. Таму што нам трэба будзе неяк вось тут яшчэ ў гэтай вадзе змены рабіць. Зробім вось так. Ёсць шлях у нас атрымаўся. Ёсць дзе папрацаваць. Тут яны ўжо дайдуць неяк. І будуем яшчэ одну дамбу невялічкую у нас. Давайте со спуском вось так. Вось тут. Зноў жа аднапавярховая толькі. Ёсць. Справіліся. Зараз гэта будзе наш галоўны праект. На жаль, зноў гэта патрабуе шмат дрэва. Давайте паставім у самы-самы нізкі прыярытэт, калі ўжо ўсё астатняе зроблена. Я думаю, што я магу скарыстацца потым вось гэтым месцам усё ж такі і скарыстаць яго, каб хаваць яшчэ дадаткова. У мяне ёсць дзіўны план ну так, чыстую ваду. Не, пакуль давайте адменім просто адмяняем будынкі. Вось гэта знішчыць усё. Калі патрэбна, разбярэмся потым. Тут дрэва, я так разумею, гэта не вырасце. Памрэ праз 14 дзён. Ну давайте тады не будзем тут садзіць яго. Ось, памрэ. Ёсць. Удобна. А гэта дрэва таксама высыхае, так? Памёрла. Не высаджваем новага. Вялікі недахоп дрэва. І варта мне яшчэ высадзіць. Просто я не разлічваў на такую вялікую колькасць. Ну, гэта было занадта шмат. У нас нават у нас і блізка не было дагэтуль так шмат патрэбна дрэва. Так, у нас ёсць фабрыка па вырабу метала. А гэта значыць, што ў нас да каруселі ёсць усё. Карусель. Паставім яе прыкладна вось тут. Яна патрабуе яшчэ паверх. Удобна. Тады мы так і зробім. Вось тут паставім яе. Ласка, вось так. Мы тут парк атракцыёнаў будзем рабіць потым. Лесвіца ёсць. Спецыяльна для таго, каб у нас было электрычнасці, бо электрычнасці у нас на гэта няма. І праводзіць усё для майго цэнтра гэтага інжынернага я не збіраюся. Я асабіста для гэтага пастаўлю. Так, для гэтага папера патрэбна. Цэлую батарэю. Мне да халеры энергія патрэбіцца, правільна? Карусель, колькі ты выкарыстоўваеш? Карусель выкарыстоўвае 400 энергіі. То бок, каб падтрымліваць карусель у працоўным стане, нам прыкладна патрэбна як мінімум. Давайте я вось сюды адвяду трошки. Вось так. Больш. Вось так. Спадзяюся, гэтага хопіць. Плюс яшчэ трэба надаць шлях да іх. Магу я просто абысціся шляхам без неабходнасці штосьці яшчэ рабіць. Спадзяюся, што хопіць. Так, і нам спатрэбіцца. Дзе яно? Электрычнасць.
Трэба будзе гэта ўсё аб'яднаць у адну вялікую сістэму. Пакуль не буду вось тут дабудоўваць ужо, закрываць поўнасцю, бо я не ўпэўнены, што шлях ахопіць. Гэта шмат рэсурсаў. Таму гэта займе некаторы час. У нас няма столькі здабычы дрэва зараз. І, што самае горшае, у нас пакраху скончваецца ежа. Я спадзяюся, што я не прадзяўбаўся па ежы зараз вельмі моцна. Давайте высадзім яшчэ трошкі сланечнікаў. І вось тут таксама. І, можа, яшчэ морквы. Морква поўнасцю скончылася. Гэта тое, што мяне бянтэжыць больш за ўсё, таму што звычайна яна застаецца. Усё астатняе ёсць, но скончваецца, а вось яна апошняя застаецца. А тут у нас неяк наадварот. Наш будучы праект. Карусельны. Так, спатрэбіцца 50 дошак, 50 шестерняў і 40 металічных блокаў. Усяго гэтага ў нас насамрэч хапае. То бок у нас усё з гэтага ёсць. Яно літаральна зараз проста прынясуць і пабудуюць. Металу толькі трошкі не хопіць. Яго патрэбна будзе яшчэ пачакаць. Але ў астатнім не блага. Пры гэтым нам спатрэбіцца шмат электрычнасці, і вось гэта самая галоўная праблема будзе. Метал носяць зараз. Доўна. Нясуць. Ёсць. Пры гэтым я ўсё яшчэ думаю, што ім жа спатрэбіцца... Не можам атрымаць усіх патрэбных рэсурсаў, а ўсе патрэбныя рэсурсы гэта дрэвы звычайныя. У нас дэфіцыт звычайнага дрэва. Нават не вырабаў з яго, што звычайна было наадварот. Так, ёсць бабры, якія дрэнна сябе адчуваюць. Ці нам патрэбна нейкія спецыяльныя рэчы, каб зняць гэтую... Агора... Лячэнне нам патрэбна. Антыдот. Блин, у нас есть захварэлыя... Захварэлі трошкі у нас нашыя... бабры. Трэба. Давайте высадзіць яшчэ... Сланечнікі мне... Не сланечнікі, нешта іншае патрэбна. У Бобрынску зараз будзе рыхтавацца. Нам трэба пачаць рабіць, як яно, зелле, антидот. Таму што у нас за гэтай забруджанай вады захварэла 5 боброў. Яны зараз адзначаныя асабіста. Так, як вас пабачыць? У іх настрой вельмі нізкі. Атручаныя дрэннай вадою. Як вы выглядаеце? Паказвае. О, вы паглядзіце, бедныя. Вельмі дрэнна. Яны амаль не могуць працаваць. Я зразумеў, нам гэта вельмі неабходна тады. Мне падаецца, мне для гэтага патрэбна нейкая асабістая расліннасць па тыпу дмухаўцы. Спецыяльна вось тут высаджу. Я не ўпэўнены, што яны мне канкрэтна патрэбны. Але калі так, то спадзяюся яно, бо будынак яшчэ не гатовы. Самы высокі прыярытэт, калі ласка. Мне вельмі патрэбны працаўнік у гэтай хаце. Будуйце яго. Шестерняў не хапае. Ну, вядома, шестерні ўсе выйшлі на карусель. Усе, што былі. Чаго яны не ляжаць, няма лека ад іх хваробы. Я так разумею, у гэтым праблема.
Але наш праект вось гэты з дамбай нам патрэбны ён. Таму што без гэтага ў нас не будзе ніякай абароны ад гэтай бруднай вады. Яны нават не працуюць, я так разумею. Так. Яны так доўга і не пражывуць. Іх яны пражывуць на 70% менш. Я вельмі вялікі дэбаф гэта. Шестерні, яшчэ 13 штук. Шестерні у нас могуць рабіцца. Над гэтым нават працуюць зараз, іх проста не хапае. Блин, гэта доўга. Яшчэ 12 шестерняў, і гэта займе літаральна яшчэ некалькі дзён. І столькі мы не прадукуем столькі. Я спадзяюся, я не пераблытаў, бо я не ўпэўнены дакладна, што патрэбна для лячэння. Лекар... вось, яны выкарыстоўваюць паперу, ягады, нам патрэбна папера яшчэ. Так, папера... 250. Вось ты яшчэ. Недастаткова навукі. Адлера. Давайте яго вось так поставим, гэта будынак. Папяровы. Яшчэ 5 навукі. Ёсць. Ён будзе наступным. Без паперы гэта ўсё бессэнсоўна. У нас ёсць ягады. З ягадамі праблемы няма, калі шчыра. Яе нават занадта трошкі. І мне падаецца, мне не хапае гэтай адной фермы. Мне патрэбна яшчэ адна. Давайте гэтых фермераў яшчэ адних пабудуем. Просто не высаджвайце вось тут. Там яна на 3. Так, яна на 3. Яны просто не будуць саджаць больш моркву, і вось тут мы паставім яшчэ адну ферму. Пашырым вось сюды. Няхай яны здабываюць яшчэ. Ёсць. Ставім яшчэ ферму. Так. Баброў зноў жа не хапае для ўсяго гэтага, для падтрымкі. Мне вельмі патрэбна яшчэ пашыраць сябе ўсё літаральна. Так, давайте яшчэ дамы. Вось так і вось так. Пакуль. Гэта аднапавярховая, так? Так, это аднапавярховая. І адзін момант, які я прадзяўбаў. Нам трэба яшчэ пампаваць вады, бо я спыніў гэта падчас бруднай вады яшчэ. Добра, што ў нас запасы вялікія. Спадзяюся, зараз засуха не пачнецца. Вось гэта будзе самы вялікі мінус. Ёсць месца, дзе могуць рабіць. Не хапае дзюмахаўцоў, не хапае паперы, і не хапае... Ну, ягады ёсць, дзюмахаўцы таксама.
яны растуць 3 дні і потым аддаюць па аднаму кожныя 3 дні яшчэ наверх. Ім не патрэбна расці далей. Бок у нас будзе гэтага невялічкай саджанкі нам хопіць увогуле. Так, давайте прыярытэт на будынак зараз паставім. Бо нам спатрэбіцца больш баброў. Тут яны займаюцца зараз нашым праектам ад брудная вада. Няблага. Цікава, тое, што я дабудаваў зараз яшчэ далей вось гэтую штуку. Раней я пабудаваў вось 2 кола гэтых. І ўся вада ў асноўным плыня вады, яна абыходзіла ў бок. За таго, што я пабудаваў зараз тут яшчэ дадатковыя іх дадатковых, у выніку стала так, што зноў плыня замянілася і ўсё ідзе вось праз гэтыя 2 зноў. Асноўныя. У прынцыпе, шкада трошкі гэтага. Яно проста нічога не робіць у выніку. Але яно запаволівае воду там. Таму атрымліваецца, што карысць ад яго ёсць. Вось гэтыя 2 кола круцяцца хутчэй. Так, папера. Мне спатрэбіцца больш баброў вось тут. Так, і прыярытэт вось на гэты будынак. Папера мне спатрэбіцца. Ёсць. Можна ім яшчэ одно сховішча. Спецыяльна папяровая. Папера, вось сюды. Гэта 5 баброў, я так разумею, яны ўвогуле не займаюцца ніякай працай, проста існуюць, і гэта самая праблема. Нават калі б яны проста павольна працавалі, гэта давала бы хоць штосьці, але не. Яны проста ёсць. Так, у вас недахоп вады. А чаму у вас недахоп вады? Няўжо вам не прыносіць дастаткова? Калі так, гэта дрэнна. І душыць смага. А ў мяне што, сваё не хапае, так? Альбо ім проста не да таго, каб прынесці. Я не разумею. Ім не хапае вады, таму што я не здагадаўся, а тут можна ўзяць і паставіць яшчэ сховішча вады. Можа, з-за гэтага, таму што шмат вады яны сюды не прынясуць. Так, сховішча. Вось так і вялікая, калі ласка. Бо я паставіў так, што толькі калі больш за 50% вада будзе перадавацца туды. Давайте так, мы зменім трошкі налады. Мы зробім так, каб вада перадавалася нават калі яе не хапае, каб яна распаўсюджвалася і туды, каб яе хапала паўсюль. Зараз ім павінны прынесці больш. Так, ім нясуць ужо вады. Яны прыходзяць папіць. Я так разумею, смага у іх... О, як! Я амаль згубіў іх. Так, ці ёсць? Вада ёсць. Невялічкая колькасць, але ёсць. В прынцыпе, тады... Яны ў канцы дня, можа, пап'юць, і ў іх нармальна будзе ўсё. Так, гэта папіты ўжо. Добра, выпраўляецца сітуацыя, але вельмі дрэнна было. Мы схапіў літаральна ў апошні момант. Можа, ім нават і гэта не патрэбна тады. Абыдуцца. Бо 30 вады можа захоўваць тут, і гэтага дастаткова, у прынцыпе, для гэтай невялічкага раёна. Так. Да каруселі мы зараз пакуль адклалі наш праект з каруселью. Бо не хапае рэсурсаў на тое, што нам неабходна вось зараз, літаральна. Дошкі, шесцерні, а не хапае адной шесцерні, не хапае 30 дошак да халеры. І не хапае яшчэ 40 дрэва. Вельмі шмат.
даволі мне чакаць новых дрэваў. Спадчына чалавека. Так, каб не чалавекі, ўсё было бы значна прасцей. Нават з каруселью тут не пабавішся. Але зараз мы больш падрыхтаваны. Літаральна для нас брудная вада, надыход бруднай вады стане вельмі трывіальнай праблемай, калі мы скончым праект брудная вада. Это застаецца дабудаваць толькі вось гэтую дамбу цалкам. І можна разбурыць вось гэты праход. Зноў жа, з-за таго, што ім прыйдзецца працаваць у бруднай вадзе, там не хопіць мне месца, каб... О, засуха. Праз 3 дні ўсё добра, у прынцыпе нармальна. Галоўна не забыцца ў апошні момант перад канцом засухі падняць вось гэтую дамбу да максу. Пайшло трошки дрэва. Нейкі спрошчаны варыянт Dwarf Fortress. Я скажу, што далёка да Dwarf Fortress тут. Ёсць. Вады. Я не набраўся дастаткова вады, шкада. На сухі сезон. Бівер Сіті. Ну, калі параўноўваць з Dwarf Fortress, то тут увогуле гэта па тыпу будзе толькі 1/10, 1/20 Dwarf Fortress. Трошки не аб гэтым гульня тады. Гэта складана тады ўжо нават параўноўваць. Мне падаецца, яна ўвогуле ў розных катэгорыях. Так, дрэва не хапае ні на што, Лера. Я высаджваю новыя, больш дрэва. Дубы вось сюды пойдуць. Бо мне гэтага... Я думаў, што мне хопіць. Я думаў, што гэтай сажанкі мне хопіць. Але не, мае патрэбы зараз настолькі высокія, што ні на адзін вялікі праект мне гэтага не будзе дастаткова. Так, зараз калі паглядзець, ці буду я рубіць гэтае дрэва? Так, добра. Так, і што ў нас? У нас у першую чаргу я паставіў, каб у нас будавалі папяровую нашу фабрыку. З ёй мы разбярэмся, і тады у нас будзе лекар, будзе займацца тым, што будзе рабіць якраз такі... О, блін. Бабры, якія захварэлыя, яны зараз паміраюць. Яны не дачакаліся лекаў. Лекі нам усё роўна спатрэбяцца, таму я пакіну гэта ў галоўным прыярытэце. Бо яны нам спатрэбяцца літаральна праз зусім нічога, калі мы будзем будаваць, будзем скончыць праект брудная вада. Дошки амаль усё. У нас засталося літаральна канец апошняга дня перад засухай. Давайте, я не ведаю, як разлічыць так удала бы мне момант. Давайте я, можа... Ну, я думаю, у прынцыпе, калі я спыню гэтую дамбу тут, калі ўжо засуха пачнецца, то я думаю, гэта будзе... ну, ўсё роўно занадта будзе трошки. Чакаем. Калі
Калі пачнецца засуха, я прыкладна ў гэты момант вось тут падымаю гэту дамбу, і ў нас захаваецца трошкі больш вады. Хутчэй за ўсё, я гэта зраблю ў неўдалы момант, і ў нас разальецца вада, проста затопіць часткова горад. Але я спадзяюся, мы неяк выправімся. Пачалася засуха. Бярем, падымаем. Тая вада, якая тут знаходзіцца ў версіі, яна пакрыху сцякае ўсё роўна. Ну, трошки захав... А, не, все ж таки можна было трошки раней. Калі паглядзець. Так, я мог бы трошки раней. Давайте паглядзім, ці працуе гэтая частка. На палову опускаем на палову аднаго блока. Па ідэе, гэтая палова блока якраз таки запоўніць маю вось эту ўсю тэрыторыю до конца. Это літаральна павінна быць прыкладна столькі ж вады, можа трошки менш. Нават не перальецца. Зараз вода спачатку ў адзін бок пайшла, а потым зараз у адваротна. Оп, спынілася і пайшло круціцца назад. Ёсць, пайшла хваля. І вода, в прынцыпе, ўсё ж такі перабор, мне падаецца. Так, гэта занадта, давайте падымаем назад. На 2,5. Так, трошки занадта. Зараз хваля дайшла да дамбы вось сюды і затрымалась літаральна ў апошні момант. Зараз яна пойдзе ў адваротны бок. Будзе хістацца зараз у адзін і ў другі бок. Так, папера ёсць. Нават ёсць чалавек, вы бачыце, бабёр, якому ёсць што рабіць тут. Толькі чаму ён тут не працуе? А, дрэва нясе. Добра. Паперы трошки пайшло. Першая папера. На жаль, з тых, хто захварэў, у нас засталося 2 бабры. Яны могуць не перажыць, не дачакацца лека. Усё роўна, не гледзячы ні на што. Ці ёсць. Так, ён здабудзе зараз лекар. Лекар пайшоў за паперай. Ён нясе паперу. Вы глядзіце на яго. Мне так падабаецца, як яны плаваюць за ресурсамі. Такі хоп, і паплыў. І паплыў, паглядзіце на яго. Так, 2 хворых. Для іх гатуюцца лекі. Не гатуюцца? А чаму? Таму што не хапае яшчэ. Ага, зразумеў. Яшчэ не гатова дзьмгаўцоў. Яны яшчэ не гатовыя. Трэба для іх падрыхтаваць спецыяльнае сховішча. Вось оно невялічкае. Яго будзе дастаткова, бо я не разлічваю, што мне спатрэбіцца іх шмат. Вось яны. Яго самую вялікую колькасць, калі ласка. Бо ўжо павінны былі збіраць, я думаў. Да, у гэты момант. Ну, по тыпу іх ужо павінны пачаць збіраць, бо яны паказвае 100%. Вітаю, КамАЗ. Але ж ты быў у чацікі трошки раней. Альбо ты зараз ім вітамкі гаворыш. Выбачаюся, я трошки апошнім часам быццам бы з-за таго, што стрымы кожны дзень, у мяне такое адчуванне, што мы з вамі не развітваліся ўвогуле. Я такі, ну, вітаю, так, вядома ж, мы ж па тыпу... Наступны дзень не наступіў. Так, давайте, збірайце іх. Чаму іх не збіраеце? Мне патрэбна спецыяльна нейкі... Я думаў, фермеры могуць збіраць іх. Я шчыра быў упэўнены. Так, ежа атрымліваецца. Так, это для... Ага. Вось, усё ж такі патрэбна гэтае працоўнае месца, прыярытэт, калі ласка, на дзьмухаўцы. Гэта не фермеры займаюцца гэтым. Толькі таго, што я ўчора глядзеў стрым на Longest Journey, у мяне падобнае пачуццё. Так. Я трошки ўжо губляюся дзень за днём.
Так, дзюмахаўцы з'явіліся. Пайшлі першыя дзюмахаўцы. Тады з раніцы пачне гатавацца антыдот. Давайте, можа, тады спецыяльна... Ну, антыдота зноў жа не чакаецца гіганцкая колькасць. Калі што, я паставлю тут яшчэ склад невялічкі, каб яму было куды складваць эту самую антыдот. Так, 3 дні засухі. У нас хапае вады. Я нават не спыняў помпы. Яны працягваюць пампаваць ваду. Таму што ў мяне ёсць яшчэ дадатковы запас. Вось гэты дадатковы запас вады. Якім я магу ў любы момант скарыстацца. Пакінем як ёсць. Пайшоў антыдот. Ёсць. Хворыя бабры, яшчэ 2 засталіся. Ці пайдуць яны... А ты пойдзеш адпачываць, калі ласка, лячыцца. Антыдот ёсць. А чаму ніхто не карыстаецца ім? Хворыя, вы чаму гэтага не... Ідзіце лячыцца. У мяне ёсць ужо 4 антыдота. Чаму я не ідзе лячыцца? Я нешта не разумею. Альбо мне патрэбна нешта яшчэ. Лекар ёсць, стварае антыдот. Так, дзе параненыя прыходзяць адпачыць? Я не бачу нічога, што павінна выправіць атруту. Па ідэі, я думаю, што антыдота проста вось на гэтым і ўсё. Ось ён ідзе. Куды ён ідзе? Ці будзе ён карыстацца ім? Ужо антыдота ўжо 6. Можа, калі ён будзе спаць, ён будзе ім карыстацца? О, вось ён прыйшоў. Вось, патрацілася. Патрацілася 2 антыдота. То бок, я так разумею, ім прыйдзецца прымаць гэты антыдот на працягу некалькіх дзён. То бок, гэта не па тыпу цудоўны лек, які яны скарысталі, і адразу ўжо ўсё цудоўна. Не, яны павінны кожны дзень яго прымаць. Зразумеў. Добра. Але можа у нас атрымаецца іх выратаваць. Давайте-ка я яшчэ раз пагляджу. Атручаныя. І магу я неяк назіраць, які стан у вас атруты. Вось, частка атруты знялася. І яны памёрлі, я трошки памыліўся. У іх цяг часу, па тыпу, у іх яны запаволіваюцца. Гэта іх галоўны дэбаф. У іх не падае... Працягласць жыцця становіцца, ну, у нашым выпадку, літаральна 0, ось столькі, колькі была, па тыпу, самая базовая у пачатку гульні, бо астатнія маюць плюс 20, плюс 40 і гэтак далей. То бок ты памёрлі ад старага ўзросту, у прынцыпе, не раней, чым звычайна. Вось. І пакуль выкарыстоўваюць лекі, яны пакрыху гэтую атруту здымаюць. Добра, тады трэба шмат лекаў. Іх спатрэбіцца да халеры. І дзьмухаўцоў таксама. Давайте мы прыбярэм вось гэтых ягад адсюль. Іх столькі не спатрэбіцца. І мы паставім дзьмухаўцы. Вось тут яшчэ, і вось тут трошки. І вось так. Пакуль. Так, што з маім праектам? Праект брудная вада. Гатовы. Мы руйнуем вось гэтую дамбу. Падымаем нашую, каб праз яе не лілося. І мы гатовыя да бруднай вады. Калі яна прыйдзе, мы зачыняем адну і адчыняем другую. Такім чынам сліваем усю дрэнную ваду ад нас у іншы бок. Гэта пакуль часовая мера, бо нам спатрэбіцца нейкім чынам адсюль здабываць яшчэ з руін, з падземных. Трэба будзе здабываць яшчэ метал. Так. Ёсць. Добра. Зараз у нас пакрыху будуецца наш гэты самы
Як ён? Карусель. Электрычнасць для каруселі. Давайте паставім трошкі прыярытэтаў. Наш прыярытэт, каб вы пабудавалі вось гэту частку трошкі раней. Вось так і вось так. Это будзе галоўным прыярытэтам. Чуеце гэта? Даволі ціха, але... Калі на карусель націскаю. Металла колькі, вы паглядзіце. Але мне падаецца, у нас максимум запас металла ўжо і так ёсць. А не, тут на палову забраны. Не праблема. Мне падаецца, яны на экспорт аддаюць метал звычайны, так? Тут у нас есть вода. Ага, все в порядку. У нас все аднесли уже, что магчыма. А хто там ідзе у бабрынскай такой грамадзе? Так. Далей, наш наступны крок. Таго, што хацелася б зрабіць дадаткова. Я хацеў, раз ужо у нас ёсць папера, і яе атрымліваецца. Чаму вы гэта ўсё яшчэ не пабудавалі? Калі ласка. Займіцеся гэтым у бліжэйшы час, бо ў мяне падаецца... А, не, паперы хапае. Засуха скончылася. Тут мы нічога рабіць не будзем, бо нам хапіла вады літаральна ідэальна. Я скажу так. Можна адчыняць тут. Злівацца не будзе, бо ўжо даволі нізкі ўзровень. Чакаем новой вады. Так. Хворыя працягваюць прымаць лекі, ім пакрыху становіцца лепей. Яны хутка вяртаюцца да працы. Цудоўна. Оу, вода, ты чаго? Не зрывай мне тут усё. Зараз ідзе хутенька. Это адбываецца літаральна ось толькі калі пачынаецца завадзь гэтая прыплывае больш вады, чым мы можам вытрымаць тут. І ўжо потым яна пачынае злівацца ўніз. Ёсць, пайшоў поток. Выправілася сітуацыя. Выраб паперы хутка паскорыўся. Зараз ужо можна заняцца нашым... У нас карусель, праект каруселі працуе пакрыху. Ну як, ён як працуе? У яго электрычнасці зараз не хапае, гэта галоўная яго праблема. А мы можам скарыстацца ўжо папяровай фабрыкай і пачаць рабіць... Дзе там наша была? Это што? Крафта, так. Руднік. А дзе... А дзе ж ты быў? Дзе выбухоўка? Не ў навуцы. А дзе ж ты было? А, вось, змена... Усё, знайшоў. Дынаміт. Ого! Дадалі больш моцныя выбухі для дынаміта. Дрэнная вада для... Ага, яны змянілі, як яно працуе. Мне патрэбна брудная вада. Нечакана. Зусім нечакана. Это атрымліваецца мне... Ну, у прынцыпе, не толькі блага. Я просто не разлічваў, што гэта вось так будзе. Добра. Тады... Тут мы будзем пампаваць яшчэ брудную ваду. Нечакана. Сховішча робім таксама вось тут.
І там, мені падаецца, электрычнасць патрэбна, так? Нават не патрэбна А, не, патрэбна электрычнасць. Добра. Тэхналогія 400 мне якраз ёсць. Так, адзінае я не разлічыў, што яно тут не змесціцца. Давайте я наадварот шлях трошкі адкарэктырую. Бо перабудаваць усю падвод электрычнасці гэта значна складаней. А я бы хацеў тут пакінуць месца яшчэ для гэтага самага. Калі мне спатрэбіцца яшчэ нешта запякаць на грылю. Так, ёсць. Цудоўна. Это будзе ў нас фабрыкай дынаміта. І сховішча для бруднай вады. Калі ласка, брудную воду. Глядзіце, карусель працуе. Карыстаецца папулярнасцю, але пакуль яшчэ не ацанілі яны поўнасцю яе муц, бо электрычнасці ў яе таксама не хапае, яна працуе толькі на 35%. Але ж працуе. Так, ужо ноч, яны пойдуць па сваіх справах. Так, гэтую ўсё яшчэ не знеслі, халера. Калі ласка, можете заняцца гэтым у першую чаргу, бо калі наступіць брудная вада, мне гэтага не патрэбна тут. Я віншую нас. Тыя, хто захварэлі ад бруднай вады, ужо вылечыліся. Мы будзем рыхтаваць больш запасаў лекаў на будучыню, бо гэта можа быць праблемай на потым. Ну ўжо, калі няма ветра, то ўсё. Гэта ўся гэтая канструкцыя ўжо не працуе. Магу я неяк зрабіць тут сістэму, можа, батарэек? Батарэйкі патрабуюць. У прынцыпе, мы можам дазволіць сабе сістэму батарэй. Навукі толькі не хапае зноў. Ужо варта, у прынцыпе, варта ставіць абсерваторыю. Бо яна значна больш эфектыўная, чым нашыя даследавальнікі. Так, яны за меншую колькасць часу ў 10 разоў больш робяць. Адзінае, патрабуе шмат энергіі. У нас ёсць карусель, з якой электрычнасці мы можам трошкі ўзяць, таму я пастаўлю яе дзесьці паблізу тут. Ветра ўсё яшчэ няма. Чаму вы не даеце ўсё жалеза, якое у нас ёсць? У нас жа яго занадта. Так, яго ж тут таксама не максімум. Альбо вы ўжо. Не, я не бачу. Чаму вы яго не адносіце? Я не разумею, як гэта працуе. Давайте, можа, зробім так, каб я... Можа, тут мне нейкую наладу трэба выставіць. Імпорт. Імпорт жалеза. Заўсёды імпартаваць. Ну, давайте, можа, паставім без абмежаванняў. Усё імпартаваць. Падаецца, гэта і ўключыла. Так, яны будуць забіраць усё жалеза. Бо тут яно ўвогуле ў гэтым раёне не патрэбна зусім.
Так, ветра няма. Усё яшчэ. Мы бярэм. Новая тэхналогія. Чыніць. Гравітацыйная батарэя. Нам патрэбна высокае месца. На жаль, такіх месцаў тут не шмат. У нас ёсць вось толькі, калі карыстацца натуральным месцам, то вось яно. Але нам нішто не перашкаджае стварыць сваё асабістае, правільна? Гэта мы і зробім. Мы возьмем. У нас будзе платформа вось так. Мы скарыстаемся проста мясцовай часткова. Вось так. Зробім пад'ём. І тут у нас будзе платформа. Вось так. Працягваем. Што яшчэ у нас патрэбна? У прынцыпе, ну, давайте такую пакуль зробім. Хоць такую. Тут у нас будзе стаяць батарэя. Этой батарэі, хутчэй за ўсё, не хопіць месца. Гэта я прадзяўбаўся. Так, хутчэй за ўсё так і будзе. Што я яшчэ магу зрабіць? Давайте больш платформ, каб было куды абысці вось такім чынам. І мы будзем... Проста будзем кампенсаваць усё вялікай колькасцю. Правильно? Што нам тут думаць? Так, ёсць гэта. Плюс нам спатрэбіцца яшчэ спуск. Вось гэта я таксама прадзяўбаў. Нам спатрэбіцца спуск. Вось гэта за 80 усяго навукі. Робім. Яшчэ вырашаем гэта ўсё платформамі. Батарэйка одна вось тут. Другая вось тут. Это наши першыя батарэйкі. Далей вырашаем усё платформамі. Усё, што я прадзяўбаў, усё вырашаем платформамі. Можна было болей аптымальна, але нічога дрэннага. Вось так, вось так. І зараз мы зробім. А ці атрымаецца ў мяне? Мне падаецца, не атрымаецца. Вось так. Тады атрымаецца вось тут. Зараз вы бачыце, у чым мой план увесь. Мне патрэбны пераходы з больш высокага ўзроўня на больш нізкі. Вось так мы робім. Яшчэ ніжэй. Потым паварот. Вось так. І робім яшчэ далей. І спуск уніз. Вось мы атрымалі ўсё на першым паверсе. Ну, у самым нізе. І мы можам прывесці да... Амаль прамахнуўся трошки. Давай-ка ты. Нешта я згубіў. Вось. Нам не патрэбна. Нам патрэбна... Вось так. Оу. Так. Амаль дабудавалі. Ёсць. Электрычнасць наша. Вы глядзіце. Цуда якое. Тэхналагічнае. Ну, потым мы яшчэ дададзім, можа, іх дадатковых гэтых платформ. Каб гэта ўсё дакладна будавалася, я дадам яшчэ, проста каб можна было з двух бакоў падыходзіць для зручнасці. Хутчэй за ўсё, ім не хопіць дыстанцыі, каб усё гэта рабіць. Паглядзім, што ў іх атрымаецца пабудаваць, а што не. Гэта вельмі такі велізарны праект. Але ён будзе даваць мне яшчэ і батарэйку, то бок захоўвацца энергія будзе нават паміж тым, паміж з'яўляючымся і знікаючым паветрам. Это вырашае праблему часткова. Бо зараз электрычнасці нават больш. Карусель працуе на поўную, і ніхто ёй не карыстаецца. Калі набярем яшчэ 1000 навукі, мы да гэтай сістэмы яшчэ падключым абсерваторыю і будзем атрымліваць сабе яшчэ навукі дадаткова. Так, тут у нас не працуюць, тут не хапае працоўных, і гэта адзіны будынак, у якім не хапае. Ну, добра.
Зноў жа для спрашчэння будаўніцтва. Я яшчэ шлях кароткі зраблю адзін. Вось, як толькі ветра няма, усё, стаіць карусель. А гэта нам не падыдзе, нам патрэбна, каб яна 24/7 працавала. Дрэва толькі не хопіць. О, сколькі нам патрэбіцца амаль усё. Усё, што тут расце, вось гэта ўсё пойдзе на нашыя канструкцыі тут. Ёсць, справіліся. У нас праект брудная вада гатовы. Я не ўпэўнены, што ён вытрымае, бо мне падаецца, тут вады цячэ значна больш, чым можа ўйсці праз гэтае вузкае месца. Але з-за таго, што мы пачнем зараз, ужо пачалі нават. Ці пампуецца яна? А чаму мы не пампуем яе? Ага, мне спатрэбіцца іншая спецыяльная помпа для гэтага. Вы бачым, мужик? Давай, бобер. Я раздзяўбаў хату, у якой ён працаваў, і вось кавіласка. Застаўся ён адзін. Давайте на яе месца паставім спецыяльную помпу. Цэнтрыфуга. Робіць экстракт з дрэннай вады, чтобы гэта не было. І у нас ёсць спецыяльны купал, які можна пабудаваць над крыніцай бруднай вады, якая будзе закрываць альбо адчыняць яе. Цікава. Добра, але нам спатрэбіцца помпа. У першую чаргу помпа. Вось, спецыяльная помпа для бруднай вады. Навука 250. Яна нам спатрэбіцца, каб рабіць выбухоўку. Раз уж тады у нас атрымалася папера, якая нікуды не выкарыстоўваецца, трэба знайсці яшчэ одно нейкае прымяненне, правильно? Шукаем яго. Я возьму, зраблю сабе, як ён, дзе яно было? Дрэва? Вось, 400 навукі мне патрэбна. Друкарны прэс, які будзе гатовы, літаральна мы зможам будаваць, можам з паперы рабіць сабе кнігі, якія яны таксама будуць чытаць, ім гэта будзе падвышаць настрой. Бо будзе чым яшчэ заняцца. Гэтая помпа яшчэ нават і не блізка. Яшчэ дайдзе час, бо зараз мы заняты вялікім праектам вось у гэтай частцы. Для прэса. Яшчэ трошки. Трэба прыдумаць нейкае рашэнне гэткае. Ось так я прыкладна пастаўлю. Ёсць у нас навукі дастаткова, паставілі прэс. Нам прыйдзецца перакінуць праз шлях, я ўжо не буду яго перасоўваць яшчэ кудысьці далей. Робім тут яшчэ дадатковы шлях для нашай электрычнасці. Бо у нас для гэтага ёсць літаральна ўсё. Падымаем, опускаем, прасоўваем паверху і яшчэ вось сюды кавалачак. Давайте яго зробім трайным, нават чацвёрным, бо невядома, калі мы зможам сюды дабрацца, калі ўжо забудуем тут усё. Ёсць. Нарэшце, з'явілася ферма, якой нам не хапала. Мы зробім яшчэ пасадкі. У нас не хапае морквы. Куды пасадзіць. І фермераў таксама. У нас з'явіліся дадатковыя фермеры, якія могуць таксама дапамагаць у пасадках. І збору ўраджая, бо гэта ўжо больш, чым адна ферма можа справіцца. Перабор. Оп, і спынілася. Вось яны каталіся і вось абламалася. Што ў нас увогуле па настрою?
Карусель можа даць вельмі шмат настроя. На жаль, яна з-за таго, што не працуе рэгулярна, бабры не атрымліваюць максімальны бонус з яе. Яны літаральна прыходзяць, усё, ветра няма, канец каруселі. Шкада. Так, з гэтым дадаткова яшчэ маёй батарэйкай я ў прынцыпе магу падключыць да ўсёй сваёй сістэмы яшчэ гэтую карусель пачаць выкарыстоўваць для таго, каб вось гэта уся энергія, якая тут ёсць, можам выкарыстаць для сваіх фабрык. Бо я ўжо будую сабе тут шлях, у прынцыпе ён хуценька дабярэцца нават да каруселя амаль. Карыстаемся гэтым потым, таму што нават тое, што зараз у прагрэсе, яно занятае вельмі. Калі ласка, брудную ваду мы можам неяк пачаць. Давайте прарыта паставім высокія, бо мне патрэбна пачаць яе здабываць. Бо фабрыка не працуе ўсё яшчэ. А выбухоўка нам спатрэбіцца. Давайте, калі ласка. Ну так, ноч. Чаго я іх жадаю. Давно не было засухі, альбо брудной вады. Можа, я не прызвычаюся да нармальнай складанасці, бо я раней гуляў ужо апошнія разы, калі я гуляў у яе, да апдейт з бруднай вадою. Я гуляў на высокіх складанасцях, і засуха была галоўнай праблемай. Ты бясконца рыхтаваўся да наступнай засухі. Зараз у мяне нейкі перапынак даволі вялікі, я займаюся чым пажадаю, розныя праекты ўжо фігачу. Так. Дровы пакрыху ідуць. У нас яшчэ з гэтай дадатковая пасадка па дрэвах таксама нам хутка пачне дапамагаць. Але ж нашыя апетыты нашыя на дрэва зараз проста гіганцкія. Можна сказаць, бабрыныя. Так, далей. Ёсць яшчэ альтэрнатыўны варыянт, як пазбаўляцца ад бруднай вады. У мяне ёсць часовы праект брудная вада, які хутчэй ёсць верагоднасць, што ён проста не спрацуе. Дадатковы праект можа быць вось наступным. Мы бярем, будуем вось тут дамбу таксама. Ну тут праход таксама невялічкі. Мы закидываем гэта ўсё дынамітам і пашыраем гэты праход у першую чаргу. Мы бярем, калі прыходзіць брудная вада, мы зачыняем тут праход і прапускаем усё вось сюды. Брудная вада сыходзіць у гэты бок і поўнасцю выліваецца ў самым канцы. Такім чынам, у самым канцы тут закрыта. Я магу гэта выправіць, у прынцыпе. Мне падаецца, могуць дайсці. Давайте паглядзім, які колер тут. Засуха набліжаецца. Калі мы разбурым вось тут, то у нас будзе магчымасць, у прынцыпе, адправіць усю брудную ваду проста праз гэты шлях бакавы. Такім чынам нам не прыйдзецца вось тут у гэтым месцы нешта тут танцаваць, таму што, мне падаецца, не пралезе. Всё. Брудная вада пайшла пампавацца. Это добра. Насамрэч, што дзіўна, зараз я не вельмі шчаслівы, што будзе засуха, бо і бруднай вады таксама будзе менш. Яна нам спатрэбіцца. Так, пачалася у нас, ёсць зараз дынаміт. З'яўляецца першы самы. На жаль, яго няшмат. Яго толькі самыя першыя кавалачкі.
Толькі мне патрэбна на один выбух. На один выбух мне зразумеў. На один выбух не глыбокі. Мне і патрэбна толькі адзін, што не дрэнна. Але калі я жадаю зрабіць глыбокія выбухі, то тады мне патрэбна новы рэсурс. Гэта канцэнтрат дрэннай вады. А ці я магу, дзе яна там зноў? Давайте базу. На базовую нават не хапае. Ну добра, першы прыярытэт, тады у нас будзе абсерваторыя наступнае, што мы адчынім з нашай навукай, бо навукі не хапае, а далей будзе яшчэ больш высокія патрабаванні да навукі. Тут ёсць тэхналогія меха-баброў. З дрэва і розных частак бабры могуць збіраць ботаў, якія вельмі нагадваюць драўляных баброў, якія могуць ім дапамагаць у іх працы. Мне падаецца, да іх дабіраўся толькі адзін раз, калі іх толькі зарабілі, і потым я ніколі будаўніцтвам баброў, гэтых аўтабаброў не займаўся. Так. Ёсць. Добра. На жаль, вось калі вецер зараз дуе, але ж няма у нікога няма часу зараз на каруселі катацца. У выніку не выкарыстоўваецца. Дзе бабраняты, яны зараз, давайте паназіраем. Мне падаецца, ім хапае чым заняцца, і вось яны, вось хто дакладна, гэта яны выкарыстоўваюць на максімум карусель. Не, вы паглядзіце, яны не выкарыстоўваюць каруселі. Вось адзін з іх накатаўся, два з іх плюс-мінус накаталіся, але ім не хапае зараз. Цікава чаму? Бо і ў Лідо, напрыклад, месца хапае. І на каруселі. Чым яны заняты ўвесь дзень? Бабраняты гэтыя. Засуха пачынаецца хутка. Ці варта мне зараз адчыніць зачыніць дамбу? Я вось не ўпэўнены, які момант. Хутчэй за ўсё залье, калі я зачыню яе занадта рана. Літаральна можам вось на палову дня, калі застанецца палова дня да засухі, я падыму гэтую дамбу і набярэм пабольш вады. Паглядзім, колькі набіраецца за паўдні. Адразу же пайшла хваля. Пайшла трошки назад. Будзе вылівацца. Хутчэй за ўсё затопіць часткова баброў. Але і выправіцца даволі хутка. Так, пайшла хваля. Мне падаецца, паўдні гэта занадта. Можа, ўжо ўвечары ў самым. Давайте я зраблю вось так, каб лішак невялічкі выліваўся ў гэты бок. Тое, што занадта будзе вылівацца сюды. Трэба пабудаваць лядовы палац. Я думаю, бабры невялікія фанаты лядовых палацаў. Яны ж разумныя. Так, добра, мне падаецца, гэта працуе. Нягледзячы на тое, што тут амаль пераліваецца, вось самы ўжо верх. Але гэта балансуе дастаткова. Нават замывае бруд увесь у той бок. На жаль, атручная глеба так хутка не сыходзіць
І дакладна патрэбна даволі шмат часу, каб яна была без гэтай дрэннай вады. Засуха нават блізкая пакуль не пачынаецца, яшчэ засталося трэці дня. А тут у мяне ёсць ужо прэс, які можа рабіць нам яшчэ... А, рэцэпт трэба абраць. Кнігі альбо карткі. Давайте кнігі. Будзе выкарыстоўвацца проста папера. І, у прынцыпе, калі такая справа, можна адразу пабудаваць месца, куды яны будуць складваць гэтыя кнігі. Дзе вы мае кнігі? А куды яны будуць складваць іх? Вось оно, знайшоў. Я там пакуль дачакаюся, давайте хоць кнігі будуць. Каруселі у ідэальным стане нам спатрэбіцца шмат рэсурсаў, а да кніг мы можам дачакацца значна хутчэй. Засуха пачалася, і на гэтым моманце, у прынцыпе, я магу і падняць сваю плаціну. Блін. Занадта позна я рэагую на гэта. Ужо можна было падняць, бо тут літаральна дабіўся таго ж стану. Я трошки спушчу, каб заліць нам вады. Вось гэта, і ў прынцыпе спыняем. Трошачки больш каб было. Ёсць. А чаму ты жадаеш піць? Скажы-ка мне, у нас жа вады да халеры. В чым твоя праблема? Чаму вы такія са смагай? Але не павінны быць. Так, тут няма чаго рабіць, давайте яго прыбярэм. Альбо пачакайце-ка, ён можа дацягнуцца куды-небудзь яшчэ? Так, ён можа вось гэтае дрэва пачаць рубіць. Давай-ка ты прыбяры і іх. Тут нам, у прынцыпе, нічога не патрэбна на гэтым паверсе. Усё, што можаш, куды дацягнешся, туды і ідзі. Будзе трошки дрэва. Ёсць. Дастаткова доўга хапала было ветра, і адразу знайшлось шмат баброў, якія шчаслівыя залезуць на гэтую карусель. Карусель працуе на поўную, нягледзячы на тое, што у нас няма батарэйкі. Але гэта ўсё яшчэ працэс працуе. Гэтай адной, гэтага адного ветрака не хапае, каб падтрымліваць нашу ўсю вялікую колькасць фабрык, насамрэч. Таму чым хутчэй мы зараз пачнем карыстацца энергіяй вось адсюль, тым лепей. Я возьму, зараблю наступнае. Бярэм, падрыхтоўваем тут усё. Пакуль мы можам сабе дазволіць. Я адразу пагляджу, што ў нас па навуке. Мне патрэбна 1000. Так, яшчэ чакаем. Абсерваторыя першы прыярытэт зараз. Я паставлю вось тут. Можна, ў прынцыпе, зняць гэтыя рэсурсы. Ось так. Так. Ідуць рэсурсы на батарэйку, я так разумею, так? Не, вы паглядзіце, а штосьці іншае яны будуюць.
Дынаміт. Што у нас з дынамітам? У нас 5 дынаміта, якога шмат і не атрымліваецца. Нам трэба зрабіць сховішча дынаміта. Колькі ён 30 так будзе трымаць? Падыдзем. Элска дынаміт. Сюды складвайце. Дзякуй. Бо нам яго спатрэбіцца для нашых выбуховых работ. Я толькі зараз заўважыў, у нас засуха ў гэты раз прыкладна на 8 дзён. Гэта пакуль што самае доўгае. Гэта не канец сусвету, у нас хапае ўсяго, у прынцыпе. Тое, колькі мы зараз трымаем вады праз дамбы і увогуле у нашых сховішчах, гэтага нам павінна хапіць без праблемаў. Але ўжо пакрыху пачынае павялічыцца. Можа, варта заняцца яшчэ нейкім праектам, каб утрымліваць яшчэ частку вады. Гэта можа быць самы просты праект, гэта вось тут. Дадаць яшчэ 2 ўзроўні дамбу і утрымліваць ваду вось тут. Так. Батарэйкі будуюцца. Батарэйкі ёсць на ўжо палову прыкладна. На гэта спатрэбіцца яшчэ металічныя блокі, якіх блокаў у нас хопіць. Шэсцерні не хапае трошкі. Не хапае яшчэ дошак. Абсерваторыя таксама хутчэй за ўсё будзе вельмі патрабавальная па рэсурсах, так? Так, давайте перайдзем у новы рэжым пакрыху. Нам спатрэбіцца. Зараз мы спынімся знішчаць дрэвы, канкрэтна сосны. Сосны могуць даваць яшчэ... ну столькі... Можа, давайте часткова іх будзем усё ж такі. На палову вось так. Яны... У чым прыкалдэс? Сосны, калі вырастаюць, яны праз... Калі ўжо выраслі і стаяць ніхто не рубіць, яны пачынаюць даваць гуму. Ну, там, по типу, смалу сваю. Вось. І выкарыстоўвая яе, ўжо можна рабіць яшчэ розныя рэчы. Яны былі пасаджаны, тут у нас ужо ёсць іх высаджана, але я іх выкарыстоўваю як хуткі... Яны растуць хутка у параўнанні з дубамі, але даюць менш дрэва. Я іх абраў як самыя хуткія ў росце, каб іх можна было хутенька збіраць, і час часу у нас было хоць колькі дрэва. Ось, бо дубоў чакаць было даволі доўга. Іх і зараз так-то доўга чакаць, але ўсё ж такі яны эфектыўней. Лепей іх саджаць, калі ёсць магчымасць. Засуха пройдзе праз 3,5 дні. Мы гатовыя, амаль. Нас спадняе зараз. У асноўным тое, што вада не цячэ. У нас няма электрычнасці, а галоўную электрычнасць мы зараз можам здабыць вось толькі тут. Яна амаль уся ўходзіць на карусель. І мы не запасваем нічога ўвогуле. То бок тут, нягледзячы на тое, што зараз, напрыклад, тут у электрычнасці 728 бабрыных сіл з 400, якія патрэбны на нашу карусель. Але ж як толькі ветра няма, усё, кабзда. Нас выратуе толькі нашыя батарэйкі.
Ёсць дастаткова навукі да абсерваторыі. Ставлю абсерваторыю. Якая ж велізарная. Ну так, нормально. Няхай так і стаіць. Яшчэ электрычнасць. Я правесці вось так неяк. Давайте вось сюды працягнем. І зноў жа дададзім элемент, які будзе пераводзіць бабрыную энергію ва ўсе бакі адразу. Бо калі мы яго раптоўна зачынім, у нас не будзе магчымасці скарыстацца. Тут я жадаю ўсё яшчэ пакінуць нам праход. Як жа я правяду тут так? Мне падаецца, шлях трэба перабудаваць увесь. Вось так. Правядзем яго тут. Непатрэбную частку разбурым. Гэта нам не спатрэбіцца. І паўтараем тое ж самае, што мы рабілі раней. Мы робім платформу над нашым шляхам. Ставім пад'ём, спуск. Паставім гэта ў 3 бакі. І скончым вось так. І наверсе яшчэ адна. Усё. Такім чынам у нас будзе невялічкі масток, праз які праходзіць энергія, і на бабрам гэта не замінае хадзіць. Адзінае вось гэта перашкаджае, каб ты можаш, калі ласка, вы можете прыбраць гэта? І вот вось тут. Тут ужо прыбралі. Дзякую вялікі. Вода пакрыху скончваецца, і бабры не могуць карыстацца льдо. Давайте прыспусцім ваду з верхняга нашага вадаспада. Мы атрымаем сюды ўніз. Папаўняем нашы запасы вады. Мне падаецца, там недастаткова вады было. Так, давайте яшчэ спусцім. Оп. Вось, зараз дастаткова. Мне падаецца, можна нават яшчэ спускаць. А колькі мне будзе? І гэта не хапае. А чаму ты не выліваешься? Мне падаецца, павінна вылівацца. Добра. Зліваем яшчэ ніжэй. Можна да нуля спускаць. Атрымліваецца, там выглядае, што шмат вады, але яе не настолькі шмат, як можна сабе ўявіць. Калі я разліць па ўсёй гэтай тэрыторыі, гэта насамрэч дзесьці палова яе толькі. Ну, можа, трэць нават. Насамрэч, калі так ужо паглядзець, тады атрымліваецца, у мяне на вельмі доўгую засуху у мяне вады не будзе. Мне патрэбна на 15 дзён дзесьці разлічваць, там можа на 20, я не ведаю, якія самыя доўгія засухі. Маёй вады не хопіць. Вось тут можа варта зараз паставіць усё ў высокі прыярытэт. Бо колькі яно патрабуе? Шмат усяго. Я зараз падыму прыярытэт усяго гэтага. Бо такім чынам у нас будзе больш электрычнасці, і у нас яшчэ будзе магчымасць перадаваць гэта на нашыя фабрыкі. У нас шмат якіх рэсурсаў просто не можа... Ну зараз праблема толькі ў дрэве. Там рэч. Больш нічога нам не замінае. Наконт дрэва. Сосны некаторыя выраслі, і гэта тыя сосны, якія я робіць не буду. Я з іх буду здабываць гэтыя... якія... смалу. Сасновыя шышкі. Тут каштаны іх можна таксама смажыць, і бабрам яны вельмі падабаюцца. Адзінае, я гэтым не займаўся. Ну, зараз займацца не буду дакладна. Мы на гэта... Тут карусель бы запусціць нам.
Наконт запуска карусели. Тут насамрэч не хапае трошачкі зусім. Зусім смешная колькасць. Можа давайте, можа тут просто шах пракласці, і яно тады спрацуе ўсё. Адзіны мінус, я прапусціў усю электрычнасць гэтую праз абсерваторыю, а абсерваторыю я невядома калі пабудую, таму што на яе патрэбна да галеры рэсурсаў яшчэ. Яна ідэальнае месца, каб здабываць яшчэ сабе гэтага. Опа, засуха скончылася. Падымаем тут, наадварот апускаем і тут падымаем. Будем чакаць, калі набярэцца. Заливается новой водой ўсё. У нас проекты увогуле кабзда. Можна яшчэ далей пашыраць, напрыклад, нейкі велізарны мост адсюль датуль куда-нибудь пракінуць альбо нешта гэткае. Мінімальна адна з, ну, нам будзе карысна. Гэта вось тут дабрацца да гэтых падземных руін, каб здабываць жалеза потым. Бо гэтыя руіны, яны не бясконцыя. У нас ўжо засталося іх тут, ну, мы трэціх выкарысталі. Жалеза у нас запасаў зараз хапае, але калі мы пажадаем пашырыць нашыя праекты, то не абысціся. А там трэба прадумаць, куды зліваць гэтую ваду. Вода праз плаціну пайшла. Так, а чаму у нас тут? У нас все засаджана. Давайте-ка мы прыбярэм гэтых ягад. У нас зараз занадта. Я думаю, вось увогуле ўсё гэта прыбраць зараз. Калі што, мы высадзім новае потым. Яны растуць даволі хутка. Я лепей гэтым месцам скарыстаюся, каб высадзіць яшчэ, можа, морквы альбо нешта гэткага. Что у нас по батареях? Одна батарея готова прыкладна толькі на трэць. Другая батарея мае рэсурсаў ужо на 2/3, але ж недахоп вялікі. І ў асноўным зноў жа ўсё ўпіраецца ў звычайнае дрэва. Дрэвы у нас выкарыстоўваюцца шмат дзе. У нас выкарыстоўваецца дрэва для таго, каб рабіць дошкі, для таго потым, каб рабіць з гэтых дошак шэсцерні. Потым гэтае ж дрэва ідзе на папяровую фабрыку, выкарыстоўваецца там. І гэта ўсё потым перарабляецца ў кнігі. У нас насамрэч павінны ўжо з'явіліся першыя кнігі. Толькі месца, куды іх скласці няма. Можна, калі ласка, правіта трошки вышэй. У мяне такое адчуванне, што ў мяне ўсё зараз у высокім прыярытэце. Літаральна ўсё. Мне патрэбна ўсё і адразу. Бобры такія, блин, ты, калі ласка, абяры што-небудзь адно, а то ты жадаеш, каб табе пабудавалі літаральна ўсё. Так, ёсць што ім пагрызці зараз. Яны мне дрэвы папрыносяць. Для дрэва дастаткова і ўсё запушчана. У прынцыпе, выглядае... Цалкам так-то выглядае, што... Як мне шмат электрычнасці патрэбна. Ух ты ж, ё-маё. Мне дакладна спатрэбіцца дапамога вось гэтага ўсяго. Бо перапрацоўваць нават тое, што ёсць, гэта проста кабзда. Ну что там, сосны? Давайте, калі ласка, мне ўжо хутка ад вас смала спатрэбіцца. Інакш тут усё просто захрасне толькі ў ёй.
Калі дабудуецца абсерваторыя, магчыма, увогуле ўвесь гэты раён можна будзе, ну, часткова можа снесці, бо ён не патрэбна ўжо будзе. Няхай бабры лепей у абсерваторыі працуюць. Абсерваторыя амаль гатова, не хапае смалы, якая ўсё яшчэ, мне падаецца, я прадзяўбаўся. Я толькі што зразумеў, што, па-мойму, так, каб здабываць... Ты ж халера. Каб здабываць сабе гэтую самую смалу, мне патрэбны спецыяльны будынак, які я нават не ведаю, куды так ваткнуць зараз. Паглядзім, што зараз атрымаецца. Які ён па памерах? Ён невялічкі. Так, ён змесціцца вось сюды. Ідэальна. Толькі навукі не хапае. Яшчэ трошкі. 17. Літаральна 17 будзе навукі, і мы зможам яшчэ і паставіць гэта. Мне падаецца, мне зноў не хапае баброў на ўсё тое, што я набудаваў тут. А гэта значыць, што мы будуем яшчэ адзін будынак для баброў. Зараз. Оп. Ёсць. Бярэм і будуем велізарны дом для баброў вось тут. Цудоўна. І зноў жа на самы высокі прыярытэт, бо мне ўсё патрэбна зараз. Бабры ўжо не ведаюць, што са мной рабіць. Ім літаральна патрэбна ўсё рабіць. Прыярытэты ўсё паўсюль проста самыя найвышэйшыя. Батарэйкі толькі адклаліся, вось што яны могуць быць шчаслівымі. Бо батарэйкі могуць пачакаць так-то насамрэч. У мяне тут для вырабу гэтых батарэек не хапае рэсурсаў, для якіх мне патрэбна электрычнасць. Не падказвай ім там, не падказвай, а то зараз зробяць мне праз звяз, я тут буду разбірацца з гэтым яшчэ. Калі так паглядзець, ёсць невялічкі момант, мне падаецца, у мяне ёсць праблема таго, што мне не будзе хапаць ежы хутка. Давайте пасадзім яшчэ бульбы, бо смажаныя бульбы раней быў максімальны запас яе. Зараз яна пакрыху ўжо страчваецца, яна не максімум яе. Лепей набярэмся яшчэ. Не хапае смалы. Калі яна будзе? Яна ўжо ёсць. У нас не хапае бабра, які бы гэтым займаўся. І будынка, у якім ён мог бы сядзець, каб гэтым займацца. Зноў усё высокі прыярытэт. Што мне па рэсурсах? Дошак амаль няма. Яна выкарыстоўваецца максімальна. Шэсцерні таксама вельмі недахоп. Адно добра. Электрычнасці ім хапае на фабрыках зараз, я так разумею. Правильно? Хапаеш? Вось амаль-амаль і будзе не хапаць. Так ужо, напрыклад, не хапае. Калі яны ўсе пойдуць працаваць, усе фабрыкі запусцяцца адначасова, то электрычнасці ніякай нават і блізка не хопіць. Паказвае, што ў мяне ёсць 15 незанятых працоўных месц. У нас нават не хапае працаўнікоў, якія бы займаліся пераносам рэчаў. У нас недахоп баброў жорсткі. Раптоўна у нас проста касмічны нейкі недахоп баброў.
Давайте яшчэ одну хату дзе-небудзь поставім. Вось тут, напрыклад. А ці ёсць? Раней былі адлюстраванні гэтай хаты. Вось. Цудоўна, у нас дзве хаты тут сюды памясціліся. Я думаю, я зраблю тут пераход. Нават з платформай. І зраблю ім яшчэ лоджыю на этот самы. Якая ж лоджыя? У мяне ж яна тут не памесціцца, так? Не лоджыя, а як яна? Тэраса. Вось яна. Давайте зробім вось сюды. Яшчэ пару платформ. Яны выправіць нашу сітуацыю, маю памылку. Не, у сэнсе не памылку, а мой план дапоўніць. Ёсць. Глядзіце, у нас нават і дубоў хапае. Можам... Мой кот абраніў. Пачакайце. Так, мне не хапае літаральна. Я думаю дадаць яшчэ адзін пост. Вось гэты. І зноў жа, у мяне ж не хапае каму працаваць. Маеш праблема? Не, у баброў усё ў парадку. Гэта мой кот абраніў нешта на падлогу. Бабры нікуды не ўцякуць. Толькі вода ўцячэ, а бабры не. Так, выглядае неблага. Так, цалкам. У нас не хапае смалы, якую зараз хтосьці прыйдзе здабываць. Я сказаў, прыярытэт самы высокі. Так. Самы недахоп яшчэ па дамах. Як глыбока тут можна капнуць? Добрае пытанне. Мне падаецца, вось ён адказ. Па тыпу, ну, яны... Я зняў... У гульні ёсць каманда, па тыпу... Я зараз зняў любы ліміт на камеру, бо незручна мне тады. Ну, я ожидаю набліжаць, як я на максимум прыглядацца да баброў і гэта ўсё. Але можна літаральна вось паглядзець. Ось так, калі без абмежавання здымаеш з камеры. Так. Ёсць. У нас по батарейках. Батарейка одна амаль готовая. У нас готова обсерватория. Обсерваторию я поставлю самую низкую по приоритету, бо літаральна ўжо сэнса у лабараторыях вось гэтых мелкіх неабходнасці няма. Я пакіну дзве. Альбо не, навошта? Яна там настолькі больш эфектыўная, што няма сэнсу нават працаваць у іх. У нас не хапае працаўнікоў паўсюль. Бабры недахоп. Плоскі сусвет. Ну, бобры доказали. Ну, люди тут докладно не выжили, разумеете. Так что, это самое, плоская земля, это кроку никуды. Литерально. Там ничего нема. Мне падаецца, вось там, где камера моя тягивается, вось он там. Я не могу тут зазернуть. Занадто. Так, ёсць. У нас есть дамы. Боброў, на жаль, у нас адразу же шмат мелкіх боброў з'явілася. У сэнсе у нас ёсць бобро, якому няма чаго рабіць. У сэнсе. Няма чаго... табе няма чаго рабіць. Ну давай, вызвалім цябе з гэтай працы. Займайся чымсьці яшчэ-небудзь. Мне падаецца, можна знайсці нешта вясёлае. Ну, не вельмі. Тут такі раён спакойны, скажем так. Есть у нас кому... Так, у нас есть бобер, які збірае нашу смалу. А ён уже не настолькі патрэбны. Можна паставіць прыярытэт ніжэй.
няхай толькі вольныя бабры займаюцца гэтым, бо смала выкарысталась толькі вось у гэты момант і ўсё. Можна нават яму яшчэ ніжэй паставіць, я так думаю. Вось на няхай пойдзе займецца чымсьці-небудзь яшчэ. Хаця гэта свет, пэўна, несе невялікая чарапаха, а вялікі бобр. Так. Але альбо бобра-чарапаха. У нас па электрычнасці. У нас у будынках усё яшчэ не хапае, трошкі не хапае электрычнасці. Вось ад гэтых ветракоў, якіх мы панаставілі, яны ідуць у плюс, то бок яны дазваляюць працаваць усёй гэтай сістэме, але трошкі выраб непаўнавартасны. Так, патрэба будынкаў вышэй, чым да іх даходзіць. Хутчэй за ўсё за слабага ветра яшчэ. Вось вецер спыніўся і ўсё, і кабзда. О, наближается брудная вода. Валя брудной воды. Праз 3 дні. Рыхтуемся да яе, а паспрабуем наш проект «Брудная вода». Наш проект заключаецца ў тым, каб падрыхтавалі мы спецыяльна 2 дамбы. Адна з іх зачыняецца, калі прыходзіць брудная вода замест чыстай. І мы выліваем усё у брудны бок. Мы, у прынцыпе, так-то зараз можам пачаць пераключаць. Ну так, 3 дні гэта дастаткова, каб у апошні дзень мы зробім наступнае. Я зачыню тут ваду, каб яна не выхадзіла тая, якая ёсць, набралася. І мы набралі толькі чыстай вады ва ўсё нашу прастору. Тут я трошкі яе прачыню і будзем такім чынам зліваць проста чыстую ваду ў гэты бок. І я ў апошні момант, калі ўжо пойдзе брудная вада, я зачыню поўнасцю гэтую дамбу. Чакаем 3 дні. За гэты час у нас бабры нешта яшчэ пабудуюць. Руіны пакраху скончваюцца. У нас хапае запасы зараз метала, то бок невялікая праблема, што ў нас ён падскончваецца, бо мы назапасілі сабе. Але ж гэта ўсё ж такі значыць, што раней ці пазней нам спатрэбяцца нашыя спатрэбіцца нешта прыдумаць. Магчыма, мы возьмем руіны вось тут, вось гэтыя. І яшчэ, пакуль у нас ёсць магчымасць, давайце-ка, у мяне ёсць невялічкі праект, які я таксама жадаў зрабіць. Пра які я трошкі забыўся. Вось тут мы зробім невялічкі шлях. І насамрэч можна лесвіцу пабудаваць для зручнасці. Платформа і 2 лесвіцы. Ёсць. Вось тут мы ставім наш дынаміт. Дынаміт толькі аднаго ўзроўню выбуха, бо мы больш складана не ўмеем рабіць. Што мне патрэбна? Навука. Навуку, якую я не здабываю зараз. Вось я малайчына. Дрэва ўнізе можна будзе прыбраць, калі дабудуюць. План такі. Я раблю тут невялічкі шлях, і ў нас набіраецца поўнае вось гэтае месца вады. Поўнасцю. Гэта будзе хапаць нам і нават на дрэнныя нашыя моманты. То бок мы будзем сабе яе трымаць, а гэта будзе дадатковая вада яшчэ, якая так хутка не знікне. Бо яна глыбей. Ёсць яшчэ ідэя, была ў мяне такая думка, што ў прынцыпе, калі мы жадаем, мы можам зрабіць, каб вады хапала на больш часу, мы можам усё нашу падводную, ці можна, я не памятаю як,
показаць слой вось вады. Мы можам у прынцыпе так тэарэтычна выбіць дынамітам яшчэ глыбей зарабіць гэтую раку. Такім чынам мы атрымаем сабе яшчэ дадаткова вады, якую мы можам трымаць. Наколькі гэта эфектыўна, я яшчэ не ўпэўнены. Я раней так рабіў, зараз я не ўпэўнены, што гэта ўвогуле дапамагае моцна. Больш што дынаміта спатрэбіцца да халеры. У маім-то выпадку дакладна, можа у маім выпадку лепей прасцей значна зрабіць што-небудзь яшчэ. Паглядзім. Брудная вада наступіць праз літаральна адзін дзень. Мы можам пачаць зараз рабіць, падрыхтоўваць наш праект. Я спыніў час, падымаем дамбу з гэтага боку і адчыняем на палову вось тут. У выніку вада павінна падняцца па ўсёй гэтай частцы, нават разліваецца ўжо. Цішэй вада, не трэба так. І яна пачынае ліцца ў гэты бок ужо. Напрамак будзе сюды. Калі наступіць брудная вада, я бяру і зачыняю проста вось гэтую дамбу. Такім чынам у нас усё застаецца, гэты кавалак застаецца як ёсць, на даволі высокім узроўні. І мы карыстаемся гэтым для зліва ўсёй гэтай вады. Мне падаецца, трэба было зліць яшчэ гэты кантэйнер мой з вадою. Я не ўпэўнены, ці правільна я зрабіў зараз ці не. Ну нічога. Брудная вада пачынаецца праз трэці дня. Яшчэ засталося некалькі гадзін уначы. Давай проект брудная вода, калі ласка, выратуй мяне. Ёсць. Наступае. Падымаем плаціну тут і поўнасцю опускаем вось тут. Працягнецца брудная наплыў гэтай дрэннай вады яшчэ 2 дні, то бок адзін дзень ён літаральна быў трэніровачны, каб нагадаць нам, што по тыпу не адпачывай. Я думаю, можа варта тут... Давайте паглядзім, як яна пойдзе, ці спрацуе гэта ўвогуле. І можа я буду спускаць, салью трошкі тут вады больш уніз. Паскараю. Ці вытрымае яно? Выглядае, што вытрымлівае? Так. Атрымліваецца, мы падзялілі нармальна ўсё. Атрымалася. Мяне бянтэжыць... Давайте паспрабую на палову літаральна апусціць. Галоўнае, каб не пералілася. А гэта для чаго? Каб на потым... пераліваецца. Не, мы больш так рабіць не будзем. Зрабілі адзін раз і хопіць. Мы трошкі забрудзілі тут нам ваду. Бо змешваецца. Бабры, можете спаць спакойна. Мне падаецца, разабраўся.
Так, у нас ёсць батарэйка. У яе толькі не хапае аднаго кавалачка, адной шэсцерні, якая бы дазволіла працаваць усёй сістэме. Атручаная. Воу, яка наколькі ж моцна яна пашкоджвае. Паглядзіце, на мае дрэвы проста адразу выміраюць. Яны літаральна выміраюць, то бок яны нават не дараслі яшчэ. Кабзда. Так, слухайце, а тады якія варыянты ў мяне? Там была нейкая рэч, каб спыніць забруджванне трошкі. Дзесьці яно было? Вось гэтае. Бар'ер. Патрабуе 400 навукі. На жаль, у нас навукі дэфіцыт. У нас просто не хапае баброў для працы. Вось, цудоўна. 4 бабры сабраліся і працуюць у лабараторыі. Зараз гэта вельмі дапамагае. Бо гэта літаральна кожную менш за гадзіну, і гэта па 10 навукі. Гэта больш, чым мой увесь комплекс гэты рабіў разам. Можа, нават тады варта і адчыніць пару. Бо ў мяне ёсць 3 бабры, якім няма чым заняцца. Тут дзіўна ўвогуле. Так, няхай будзе. Дамбачку куды? У абсерваторыі? Есть такая штука, як... Вось яна. Contamination бар'ер, карацей. Я так разумею, яны кавалак метала укопваюць у зямлю, які не дазваляе прасоўвацца ёй, таму забруджванню далей. Што ў маім выпадку выглядае вельмі брутальна. Можа, мне варта вось тут у вадзе просто зрабіць гэта, каб яно не распаўсюджвалася. Але ж яно будзе кранаць гэтыя блокі, я не ўпэўнены, як гэта працуе. Трэба будзе паэксперыментировать. Брудная вода яшчэ працягнецца. Але я скажу, усё роўна, гэта значна лепей, чым тое, што ў нас было раней. Не гледзячы ні на што. Бабры могуць спакойна, бяспечна перасоўвацца з аднаго боку на іншы. Пры гэтым яны яшчэ... Для чаго гэты шлях зроблены так, і чаму я дазволіў ім па вадзе перасоўвацца? Таму што тады яны атрымліваюць баф за тое, што у іх мокрае футра. Вось. Тады не патрэбна лідо абавязкова і душ, які дазваляе нам. Так ці будзе гэты бар'ер прапускаць ваду да дрэў? Я так разумею, яны... ваду ці будзе? Не, там напісана, што ён не дае распаўсюджвацца толькі забруджванню. То бок я магу яго... Я не ведаю, як ён выглядае, бо... Ці магу я просто паглядзець, не ведаючы тэхналогіі? Вось, прыкладна так. То бок робіцца нейкая металічная рэч, укапваецца, і можна заблакаваць. Але ж у мяне няма тут месца. Я вось гэта баюся. Гэта непрыемна, але ж, што мне з гэтым зрабіць тады? Можа, калі я закапаю гэта пад вадою, то таксама будзе дапамагаць, але мне падаецца, не вельмі яно павінна дапамагчы. Можа, варта яшчэ варыянт. Мы тут не садзім больш дрэваў, вось гэтую зменшым нашу колькасць дрэваў і закапаем вось сюды. Але тады і розніца, і выйгрыш не такі вялічкі атрымліваецца. Я нават не ўпэўнены. Я скажу, увогуле праект «Брудная вода» працуе. Цалкам. Ідэя, якая была, паляпшэнне для яго толькі перанакіраваць ваду брудную вось у гэты шлях, поўнасцю закрыць тут нашу дамбу, і у нас атрымліваецца, проста яна будзе злівацца ў гэты бок на працягу ўсёй брудной вады. Пачынаецца 9-й цыкл, і у нас вяртаецца нармальная вада наша поўная. Дзякуй табе. Ласка, залівай усё тут. Не прасцей завальваць гэты канальчык. А праблема ж не толькі ў гэтым маленькім канальчыку. Праблема ў тым, што яно распаўсюджваецца вось адсюль, праз гэты кавалак зямлі. То бок ідзея, яно захапіла нават маленькі канальчык, ён не настолькі забрудзіўся, каб пашкодзіць вось гэтым дрэвам, напрыклад. То бок яны-то ў парадку апынулася.
Але неблагая ідэя насамрэч. Я думаю, што варта тут паставіць нейкую дамбу. Ну, вось тут. Можа быць, не ўпэўнены. Так, яно зліла дрэнную ваду збольшага. Давайте пераключаем усё на наш звычайны. Опускаем сюды. Няхай яно тут выліваецца, а гэтую падымаем. Поўнасцю. Пайшло. Тут можна дазволіць ёй набірацца яшчэ. Я думаў, што тут брудная вада збярэцца ў гэтым месцы. Насамрэч не. Атрымалася так. Ці можна насыпаць зямлі? Прасцей зараз у гэтую з бегучымі тэхналогіямі прасцей проста накінуць па тыпу нарасціць бераг, каб туды паставіць гэтай платформы. На жаль, гэта тэхналогія патрабуе гэта паскладаней. Можна зараз мы можам драўляныя блачкі ставіць. Зараз я пакажу прыклад. Вось такія. Але зямля зямлёю, там ёсць такая магчымасць існуе, гэта пакуль складана для нашых тэхналогій. Такі адказ. Так, у нас працуе батарэйка нават. Яна пакрыху разраджаецца, насамрэч. Але яна ёсць. Працуе. І ўначы можа будзе пакрыху зараджацца. Так, зараз праца... Не, вецер спыніўся, батарэйка разраджаецца яшчэ хутчэй. Але ёсць, у нас ёсць батарэйка. Віншуй нас. Прыгажусь такая. Мы будзем ужо скончваць, таму што ўжо шмат часу. Вітаю меня па-азерскі, але мы тэрытарыйна прыйшоў у момант, калі мы ўжо збіраемся скончваць. Рэзультаты калоніі. Ёсць карусель, на якой зараз ніхто не катаецца, але ўсё ж такі працоўны дзень. Вы што, не ўсё ж нам адпачываць. Мы разабраліся з бруднай вадой. У нас ёсць праект брудная вада, які бароніць нас зараз, і мы нават пачалі рабіць рэкі. Можна яшчэ пашыраць нашыя тэхналогіі і здабычы па ўсёй тэрыторыі. Плюс яшчэ тут не скончыў я з сваёй дынамітнай з выбуховачкамі сваімі цудоўнымі. Я, каб не забыцца ў наступны раз, адразу пастаўлю. У мяне недастаткова навукі. Ну, добра. Я буду перадаваць вас далей. Тут у нас каруселька. Захоўваемся. Глядзім, хто у нас чым займаецца. Малаток зараз у размовах, у яго сёння патрындзелак. У Evil Dive зараз гуляю у Fallout 4. Давайте я вас сёння перадам да Evil Dive. Я вам жадаю добрага вечара і пабачымся заўтра. Дыпламаваным бабром з першага стрыма. На жаль, ён памёр са старасці. У іх абмежаваная колькасць жыцця. Ён ужо гэтага не перажыў. Так. Отправляю до Evil Dive. Зараз я... Ёсць. Пабачымся заўтра. Заўтра я не ўпэўнены яшчэ дакладна, што будзе. Альбо The Longest Journey, альбо Archmage Rises, уздым Архімага. Ёсць жаданне працягнуць яшчэ паказаць, што там за механікі ёсць у гульні далей. Але я не ўпэўнены. Гэта залежыць выключна ад настрою і маіх магчымасцяў у гэты вечар. Так што паглядзім яшчэ. І бывайце, пабачымся.